Окей, все, пачалі. Класна. Всё, погнали. Пагналі. Усім прывітанне. Сёння ў 40-м выпуске подкаста «Медая жаба» у нас экс-ведучы праграмы «Антыфейк» на ОНТ і на НТ, і бывшы былы журналіст «Пула» Александр Лукашенко Дмітрый Семченко. Вітаю. Вітаю, Дмітрый. Тут мы заўсёды робім нейкія такія штукі. Доўга пачынаем, доўга ўспамінаем, во што гулялі, што глядзелі. Вы што апошнім часам гулялі, што глядзелі, чаго чыталі, можа быць, цікавае, што хочаце з намі бы? Ну, апошні час чытаю толькі польскі, Ага, бо учыся польскага окей. актыўна, бо вельмі патрэбны, так, таму і на іншае не хапае часу. Вырашыў укласці энергію вось у навучанне польскага. Падручнікі то пачытаеце? Ці нешта Ну, іншае? і падручнікі, і гляджу польскія фільмы. Уже з'яўляюся экспертам, напэўна, па польскаму кінематографу. Уже магу нават можам перадачу запісаць пра польскі кінематограф, бо гляджу шмат і каб вучыцца польскаму. Ну і цікава насамрэч. Маюць яны такую даволі цікавую гэтую сферу. Што з апошняга вам спадабалася польскага? Ці Ну, не польскі апошняга? я пераглядзеў Халоўбік, у іх ёсць такі цікавы рэжысёр Халоўбік Ян. Гэта сын Халоўбіка актора, які калісьці граў у па-Міцкевічу ў дзядах, і якія забаранілі ў 60-е гады тут, бо там нагадвала ім, што яны там з Расіі, вельмі такая канфронтацыя там па дзядах ішла, і у той час улады вырашылі, што гэта нейкая правакацыя, бо там хацяць сапсаваць адносіны там з Масквой. Вось, і яны забаранілі, тады пачаліся пратэсты студэнцкія, і вось якраз галоўным быў героем тады гэта бацька быў гэтага Халаўбіка, рэжысёра, які зараз здымае вельмі цікавыя фільмы, і ў асноўным яны гэтыя фільмы датычацца сапраўдных падзей, якія былі, то бок там вось Гевеліуш, які там пра паром, што затануў у Балтыйскім моры, вось пра Велькавода, там пра павадак, які там ва Варацлаве быў. Таксама і ну цікавая вельмі цікавыя фільмы, калі ты добра ведаеш гісторыю, то глядзець яшчэ цікавей, бо там такія ну моманты вельмі моцныя моманты, ты атрымліваеш насамрэч асалоду. Вось гэта Польша, якая перахадзіла ад гэтага камуністычнага ладу да дэмакратыі, і там ну вельмі цікавыя моманты, ты глядзіш і нават так думаеш на будучыню, можа і у нас так калісьці будзе, а ці будзе так, ці будзе інакш там. Вось. Я караценькі момант, просто цікавы, можа хтосьці вось будзе глядзець такі, нават не спойлер, а для таго, каб чалавек, мабыць, зацікавіўся. Велькавода серыял. 98 год, насамрэч падзеі такія былі, калі там Одр выйшаў з берагоў, там павадак вялікі, і улады думаюць, што зрабіць, каб захаваць горад, каб горад не затапіла цалкам. І геадэзістка кажа, ну трэба там зарваць дамбу у вёсцы перад горадам. І тады мы выратуемся, і там вода гэта пойдзе там на нейкія там палеткі фермераў мясцовых. Ну а фермеры кажуць, слухайце, а чаму мы павінны тануць, тут нашы палеткі, нашы кароўкі павінны тут у вадзе тануць. Мы не згодныя, хай ваш там Вроцлаў тоне. Вось, і яны там бяруць у рукі там сякеры нейкія, вілы там і абараняюць гэту дамбу, каб не ўзарвалі. І едзе паліцэйскі, паліцыянт галоўны там, ён едзе там у машыне, вязуць хлапцоў з паліцыі там з дубінкамі, ну і звыклая такая сітуацыя, і там зам губернатара, геадэзістка, яны разам едуць у гэтай машыне. І паліцыянт кажа, а ён не ілюстраваны, гэта 98 год у Польшы, ён не ілюстраваны, ён працуе, ён працаваў у 80-х, і ён кажа, ой, зараз мы гэтых рольнікаў, гэтых фермераў разгонім там 2 хвіліны. Мы ў 80-е, они такія натоўпы разганялі. І геадэзістка яму кажа, слухайце, каго вы там разганялі ў 80-е? Мабыць, там салідарнасць, там каго там, шахтараў, там працоўных, а можа, зам губернатара вы разганялі, бо ён таксама быў на барыкадах і кідаў каменне ў паліцыю ў той момант. Можа, вы яго разганялі? Яны вось сядзяць у гэтай машыне, і ты разумееш, божахна, як гэта цікава ён зрабіў. Гэта такая стык эпох у гэтым моманце, і гэты паліцыянт, які я неяк там прайшоў праз люстрацыю і застаўся працаваць, і губернатар, які быў з
з іншага боку барыкадаў, і зараз вось яны едуць разам у гэтай машыне, і ў іх ужо такая супольная мэта нейкая там разам нешта робіць. Ну вось цікава, штосьці я вас увёў, да, кудысьці. Не, дзякуй вялікі. Захацелася паглядзець. Шмат такіх момантаў вось у іх гэта яны надаюць, бо мне здаецца, што палякі маладыя, яны не разумеюць свайго шчасця, што яны жывуць у такой, ну, я б не сказаў там дэмакратычнай, там ідэальных там краін няма, але тое, што яны могуць свабодна там выказвацца, свабодна штосьці рабіць, там яны нават не разумеюць гэтага шчасця, і вось я паглядаю на іх і думаю, вось вам трэба глядзець свой уласны кінематограф, даведвацца пра сваю гісторыю, каб не вярнулася тое, што было калісьці. Вось, бо такіх выдатных рэжысёраў яны маюць шмат, і актораў, якія вось перадаюць эпоху, і там пра ПРЛ, вось гэта там Польскую Народную Рэспубліку сваю, пра камуністычную. Шмат цікавых у іх там такіх фільмаў там. Дзякуй вялікі, Дмітрый, за параду. Так шмат размаўляеце пра польскае кіно. Чаму раней вы не давалі, дарэчы, інтэрв'ю? Чаму вось з таго моманту, калі вы з'ехалі, гэта было амаль паўгода ўжо, ці больш з Ну так, Беларусі? роўна, Вы просто толькі ў Фейсбуку пішаце і больш нічога ад вас не чуваць. Хутчэй за ўсё вас клікалі кудысьці. Чаму у вас такая паўза? Ну, клікалі паўсюль. Ну так, не ведаю, я ўзяў нейкую паўзу, каб ну не ведаю, нават цяжка адказаць на гэтае пытанне, бо ну так, не чакаў гэтага пытання. Мабыць, не прыйшоў час яшчэ. Ну, скажем так. Час прыйдзе, ну, таму і будзе інтэрв'ю, і трэба будзе неяк падрабязней распавесці пра сваё жыццё і пра нейкія моманты, бо я ведаю, што мне спецыфічныя гісторыі, і не ўсе людзі разумеюць шлях, які я прайшоў, чаму я яго прайшоў. Таму трэба будзе распавесці у пэўны момант. Ну, можа, вось паціху гэты час настае, і трэба расказваць людзям. Дзякуем вялікі, што прыйшлі да нас. Распавядзіце, чым цяпер займаецеся? У прафесійным плане, я маю на ўвазе. У прафесійным пакуль нічым не займаюся. Вось, насамрэч, я зараз у пошуках працы. Вось, я чакаю прапанову. Адну прапанову я маю і разглядаю яе у беларускіх СМІ, але насамрэч і дагэтуль не ведаю, ці гатовы я ісці ў СМІ, ці, можа быць, паспрабаваць у нейкай іншай сферы. Бо да арышту я ж займаў пасаду піар-дырэктара цэлай групы кампаній Белага. Таму таксама маю досвед не толькі ў журналістыцы, маю досвед і ў піары, і ў маркетынгу, і ў брэндынгу. Вось, таму думаў, мабыць, паспрабаваць дзесьці у гэтых сферах, але пакуль прапановаў не маю прапанову толькі ў СМІ. Але таксама у мяне паўза, я вырашаю, што рабіць, ці трэба, ці не. Ну, так, нахожуся зараз на раздрожжы, так сказать, на ростанях по-беларуску, вось, или як палякі тут кажуць, на раздрожжы, і вырашаю, па якім шляху пайсці. Ну, цудоўна, давайте тады распавядзем, як вы да гэтага прыйшлі. Распавядзіце ўвогуле, як і вы, Дмітрый, у журналістыку трапілі. Чаму вырашылі гэтым займацца? Трапіў выпадкова, насамрэч, у журналістыку, бо ніколі журналістам быць не хацеў. Нават не думаў пра гэта, не тое, што не хацеў. Я не думаў пра гэта, што можна быць журналістам, вось у мяне не было нейкай там думкі. Але быў цікавы момант, у 11 класе мы рабілі, я школу даволі рана скончыў, у 16 гадоў. У 16 гадоў я ўжо паступіў на першы курс універсітэту, і ў 16 гадоў рана пайшоў, рана скончыў, карацей. І ў 16 гадоў я ўжо быў залічаны на першы курс універсітэта. Вось, і у 11 класе, там, мабыць, мне там гадоў яшчэ 15 было, і мы рабілі для выпускнікоў нейкае там шоу, і я граў Сергея Дарэнку, калі памяці. Вось, і граў яго, і мы так, як так сказаць, прапісочылі ўсіх настаўнікаў, якія былі ў школе, і прапісочылі там замдырэктара, і так, даволі моцна, што гэта узгадвалі людзі ўжо там праз 10годдзе.
нават там хтосьці вучыўся в універсітэце, прыходзіў пасля ўжо нас там, і ў універсітэце ўзгадвалі вось гэты момант, калі там трэба было рабіць нейкі КВН, там студ вясну нейкую, там яны казалі, вось там хлапец граў Дарэнку, і он такі размём зрабіў там гэтым настаўнікам, што ўсе гэта ўзгадваюць і дагэтуль. І цікавы, ну такі нават гістарычны момант, там, ну, цікава там і пра кожнага, і мы так з гумарам, там нейкія там былі прамыя ўключэнні, вось я быў як вядоўца, і нават ёсць такая група Айова, это не шутка, мы ехалі в маршрутку, да, Мгм, ведаеце, мгм. памятаеце яшчэ. І там Да. хлапец, гэта зараз ён муж, там Лёня, ён муж салісткі гэтай Каці, ён быў маім аднакласнікам, і ён нават танчыў, я там, а зараз там, там жывы эфір там з кабінета хіміі, дзе адбываецца ўзаемадзеянне кіслот з металамі. І тады былі вельмі папулярны продиджы, і адзін хлапец танчыў пад продиджы, Smake My Beach Up, а Лёня, карацей, граў на электрагітары, і вось такі быў батл у іх там на сцэне. І вось так, і вось гэты Лёня зараз танчыць там у Айове. І, ну, так цікавы момант был. Вось, але не было мыслі, думкі нейкай, што я там буду працаваць у журналістыцы, там неяк вось так. І гэта выпадкова адбылося. Бо я займаўся пасля універсітэту там і бізнесам займаўся, і ў мяне былі праблемы з законам выйшлі, як гэта часцяком бывае у пачатку нулявых. І пасля гэтых праблемаў з законам мне трэба было пачынаць усё з чыстага, з белага лісту, як зараз усе. Усё з нуля пачынаю сваё жыццё. Вось, і таксама так і размаўлялі з нейкай дзяўчынай, і яна кажа, слухай, ты так усё цікава распавядаеш, табе трэба працаваць на тэлебачанні, а давай пойдзем вось на магілёўскае тэлебачанне, разам прапануем ім зрабіць нейкае шоу, такое ток-шоу, такое для моладзі, такое цікавае, такое, не гэты вось савок, там гэта ўсё, такое, ну, зробім нешта такое, каб такое выбухнула. Мне здаецца, у нас атрымаецца з табой. Я такой думаю, тэлебачанне, цікава. А чаму б мне не пайсці на тэлебачанне? То есть у меня уже быў за плячыма там і бізнес, мне уже было там, можа, там 24 гады. Які гэта быў год, І, дарэчы? Ну, вот прыкладна. 2007, Окей. 2008, прыкладна гэты перыяд. І я прыхожу да мамы сваёй і кажу, мам, слухай, я вырашыў, кім хачу стаць. А да гэтага моманту уже было там, мяне уже арыштоўвалі там па праблемах там, ну, не буду распавядаць, гэта доўга расказваць, чаму там гэта адбылося там па той, што займаўся бізнесам там і мама такая, ну нарэшце, сыночак вырашыў, так, тут уже новае, штосьці новае. Я кажу, пайду на тэлебачанне працаваць. Яна кажа, так ты ж не маеш там, ну, досведу. Я кажу, так, а якая розніца, пайду працаваць і ўсё, я хачу гэтага, я буду там. Вось, і яна кажа, слухай, я бачыла, там кастинг нейкі праводзіцца на мясцовым тэлебачанні, на магілёўскім. Можа, ідзі, схадзі на гэты кастинг. Я кажу, ну так давай, запішы мне там тэлефон, калі будзеш глядзець. Там яна запісала, кажа, вось, сынок, ідзі туды. Прыхожу, там быў раней тэлеканал, такі называўся Магілёў-1. Вось зараз іх там у белтэлерадыёкампанію ўсіх у холдинг гэты там загналі, яны там Беларусь-4, там, ну, а тады быў асобны канал, Магілёў-1 называўся. Вось, прыгожы будынак такі, там все подсветка, там лейбы гэтага канала. І прыхожу я туды, і все, там кастинг, шмат людзей. І яны набіралі, у той момант набіралі, ім патрэбен быў адзін хлопец, бо яны, як яны казалі, у нас няма такога брутальнага хлопца, каб ён вось разбавіў наш такі жаночы калектыў, і там пару хлапцоў было такіх, ну, як яны лічылі, недастаткова брутальных. Ім вось такі, трэба быў вось такі мужчына. А я ў той момант там займаўся спортам, там такі прыхожу туды, і было шмат людзей, хто прыйшоў таксама, там было шмат хлапцоў, нейкія там настаўнікі, там яны казалі, нам не важна, каб было адукацыя журналісцкая, нам трэба, каб чалавек мог, ну, каб працавала галава, ён навучыцца ўсяму хутка.
Вось, і я прайшоў, прачытаў там на суфлёры просто там штосьці трэба было прачытаць, там добрай раніцы, там та-та-та-та-та-та-та, прачытаў дрэнна, на мой погляд, вельмі дрэнна. Мне здавалася, што я так брыдка гэта ўсё прачытаў, што ну вырашыў, ну не ў гэты раз. І выйшаў адтуль з такой думкай, яны сказалі, мы вам пазванім, але мы не такія жопашнікі, што мы кажам, што пазванім і не пазванім, мы пазванім кожнаму, мы дазванімся да кожнага, і нават калі мы не вас не бралі, нам трэба адзін чалавек, вас тут многа, але нам трэба адзін чалавек. І мы пазванім толькі аднаму і скажам, вось каго мы абралі, але каб вы там не чакалі, мы кожнаму скажам, што не вам. І калі мне тэлілі, я думаў, што ну не мне. Скажуць зараз там, ну не ў гэты раз. Яны кажуць, слухайце, мы паглядзелі вас разам усёй камандай сваёй глядзелі і выбралі ось аднагалосна. Кожны за вас прагаласаваў, кожны, хто ў нас працуе, там журналіст, там вядоўца, усе абралі менавіта вас, сказалі, што толькі вы. І ўсё, ну вось я прыхожу туды працаваць. Ой, ну гэта такі цікавая гісторыя. Прыхожу туды працаваць на гэта магілёўскае тэлебачанне. Маё першае інтэрв'ю, ведаеце, з кім была? З Ксеніяй Сітнік. Ксенія Сітнік. Яна толькі выйграла Еўрабачанне, прыехала ў Магілёў, давала, і там быў нейкі конкурс дзяцей. І мне, як стажыраваўся, мне адправілі, ну там, едь, запішы там Ксенію, там, зрабі нейкі там матэрыял там. Окей. Я паехаў на гэты фестываль, там, яна ўжо была ў журы, сядзела такая яшчэ маленькая. Я кажу, Ксения, ну як, што? Яна такая, боже, усе дзеткі такія таленавітыя, я нават не ведаю. Там, ну так, прыгожа ўжо глядзелася так на камеру. Было, да, і зараз ось навіна была, што яна там замуж выйшла, там цяжарная, там штосьці там. Я ось так узгадаў гэты момант, што гэта было моя первая інтэрв'ю увогуле як журналіста. Мы з ёй запісалі, яна была яшчэ такая маленькая. Вось. І потым быў кастынг унутраны ўжо на тэлеканале, там музыка плюс была такая праграма, і я пачаў весці гэту музычную праграму. Я прайшоў гэты кастынг, перамог у ім там і пачаў весці гэту музычную праграму. Усё хутка адбывалася, за месяц я ўжо там быў тэлезоркай, і трэба было ўжо ў штат мяне браць. І карацей, яны мяне ў штат запрашаюць, і галоўны рэдактор кажа, ну ўсё, там ідзі ў штат. Я кажу, окей. Только есть один момент. У меня были проблемы с законом, вось только недавно там я коротенько, я занимался, продавал мобильные телефоны, и мне всунули там 200 фальшивых доляров. То, что они фальшивые, я зразумел только, когда там приехал некий там, ну, у меня был человек, який возил эти телефоны, и когда я ему уже передавал там грошы, ён кажа, вось гэтыя две купюры нейкія там дзіўныя, яны такого колера нейкага дзіўнага. Я пайшоў да валютчыка, яны стаялі свабодна у цэнтры Магілёва, у універмагу цэнтральным. Я падышоў да яго, кажу, слухай, паглядзі, што за долары. Ён кажа, ну гэта не, падробка, фальш, магу забраць за паўцаны. Я думаю, ну чым выкідаць 200 доляраў, так ну забіраю. Ён кажа, ну пачакай, я зараз там, мне трэба вырашыць нейкія пытанні, я прыйду праз там паўгадзіны. Ну і мне здавалася, думка была такая, што можа там нейкая мутная гісторыя, што ён кудысьці пайшоў, чаму не зараз. Але я думаю, ну што ён можа зрабіць там, ну я яго знайду заўтра. Ну такі час быў, пачатак нулявых, і так рабілі. А ён вось так, он памяняў мне гэтыя грошы, і тут там міліцыя, мяне бралі там з аўтаматамі, там з пісталетамі, там, ну такі час быў. Мяне так бралі некалькі, можа ўжо, наверное, разы 4 ўжо за жыццё. Такі час, такая краіна, такая гісторыя. Вось. І за гэтых даляраў мяне ўзялі, і там увесь мой бізнес накрыўся з гэтымі тэлефонамі. Я ўжо у той момант думаў нейкую краму сваю адкрыць. Можа і такі бізнес-шлях нейкі у мяне бы стварыўся у той момант. Але мяне адправілі на хімію. Я вось толькі паспеў скончыць універ, вось толькі паспеў, 5-й курс, нават гэта на 5-м курсе было, дарэчы, ўсё гэта цягнулася, і я паспеў атрымаць дыплом, і пасля дыплома атрымаў 2 гады з направленнем, з накіраваннем на хімію. І гэта была жорсткая хімія такая, што там я ўбачыў, як там метадон колюць у вену людзі, там ускрываюць вены сабе, там у крыві плаваюць, там, ну так жорстка, там нейкія там бойкі заўжды былі, там я удзельнічаў сам у гэтых бойках, там прыходзілася выходзіць, як там на байцоўскія гэты там у калідорах там
гэты дракі былі такія, і вось я там павінен быў у іх удзельнічаць. Бо займаўся спортам, і там прайсці гэта нельга было. Яны казалі там: ну що ты там самы здаровы, ну давай там выходи там. І мы вось так такія моцныя ну так атрымаў такі жорсткі вопыт я у той момант А на якім дасведчання. вы вас да прадпрыемства, якога адправілі на хімію адбываць, ці гэта была Працаваў я інжынерам Ага, на заводзе электрарухавік. окей. Інжынерам я уладкаваўся так, і завод напісаў, што я такі каштоўны вельмі спецыяліст, што трэба мяне пакінуць менавіта ў Магілёве, каб я быў. І ў пэўны момант я працаваў у мастарам, у меня было там 50 чалавек. А, Я быў падначаленых 50 чалавек. І гэта было дзіўна, бо так, трэба было даехаць там за гадзіну там ці паўтары з працы да гэтай хіміі, і калі ты спазняўся, табе там парушэнне нейкае пісалі, і ты мог пайсці ўжо на зону. Так, так, так. Карацей, так. Так, і ты І вы спяшаўся, пасля таго, як да, так, так. і гэта быў такі сюр, бо ты там знаходзішся, гэта пачатак нулявых, і там даволі было ўсё жорстка, і ты знаходзішся там у адных умовах, і потым ты прыязджаеш на працу, ты там начальнік, ты там нейкія там загады даеш людзям, цябе слухаюць, тебе там, і потым ты прыязджаеш, і там табе трэба не ў нейкіх бойках, там дзе стаўкі ставяць на сігарэты, і цябе вызываюць, выклікаюць на бой у калідоры. І там, як у нейкім кіно, там гэта адбываецца. І людзі, якія там пад наркотыкамі, там абколатыя, там гэта ўсё адбывалася там. Яны калолі там гераін, метадон, варылі там на кухні гэтай хіміі, там гэты мак, там ну жудасна, што было. Вось. І гэта Вы гэтыя 2 гады на хіміі адбылі, ці была нейкая амністыя, ці што? больш за год Ага. адбыў, а потым ну я і ў ізалятары адразу быў, потым больш за год адбыў там, і потым ужо амністыя нейкая была, і Ну так, все так. там знялася. На замену, там нейкая замена была, ці што в той момант, я не памятаю, потом амністыя адразу, і все гэта. Ну, больш году я адбыў там. І вось мне Такім кажуць, што досведам прыйшлі на тэлебачанне, так? на тэлебачанні мне кажуць: слухай, ну ідзі там паразмаўляй там з службы бяспекі наша, паразмаўляй там з ім. Я кажу: слухай, я толькі вызваліўся вось недавно, у мяне такі досвед атрымаўся, што мне рабіць, мне казаць яму? Ён кажа: ну калі ён не запытае, вось так наўпрост не запытае, то і не трэба казаць. Я кажу: ну окей, прыхожу, там дзядзька сядзіць, ён кажа: слухай, там штосьці пытаў? Ён не пытаў увогуле пра гэта. Ну там як там, што універсітэт скончыў там, а як там то что-то там, штосьці ён там пытаў такое, пра гэта не спытаў. Я і не адказваў, навошта мне казаць яму. На наступны дзень я прыхожу туды, і мяне не пускаюць нават на тэлебачанне. То бок я учора быў зоркай, а сёння мяне не пускаюць. Ахова, яны кажуць, наш начальнік загадаў не пускаць вас. Я кажу: я хачу з ім паразмаўляць. Захожу да яго, ну, чым справа, ён кажа: слухай, і уже такая моя справа ўжо ляжыць у яго на стале. Ён кажа: ну як, ну паглядзі, ну тут цябе тут захоўванне там гэтых фальшывых грошаў. Вось. Я кажу: ну вы ж чыталі справу? Ён кажа: да, чытаў, тут цябе крайнім зрабілі. Ну, я нават навёў спраўкі, як, што, мне тут напісалі, што тут менты зрабілі там заднім числом, як кажа, там зрабілі гэта увогуле нейкую тут спецаперацыю, а карацей, што ты просто прыйшоў, цябе прынудзілі да злачынства, бо табе трэба было сказаць, што нельга гэтага рабіць, і ўсё. Вось так это павінна працаваць, а не правакаваць цябе на злачынства, тым больш валютчык, які там кожны дзень робіць злачынства, стаіць у гэтым універмагу і пад гэтымі ментамі працуе, кагосьці там здае, і таму яму даюць парушаць гэты закон. Вось, і ён цябе зрабіў злачынцам. Я кажу: ну вы ўсё добра разумееце, так якія да мяне пытанні? Ён кажа: ну слухай, прыедуць з Мінску і скажуць, там праверка нейкая, там, і скажуць: а чаму у цябе працуе чалавек з такім вопытам, з такім досведам? І я просто баюся за сваю жопу. Я табе прямо як ёсць кажу: баюся за сваю жопу. Я кажу: слухай, я вырашыў працаваць на тэлебачанні, і калі я браў гэты шлях, то я буду па ім ісці, і ты мне перашкаджаеш. Ён кажа: ну разумею. Я ўвогуле звычайна кажу людзям у вочы тое, што думаю. І ён кажа:
Слухай, ёсць у нас другі канал Магілёў, і он прыватны. І ім, я думаю, будзе насраць на твой вопыт, там досвед і там на гісторыю твайго жыцця. Наадварот, можа быць, гэта для іх і яшчэ і больш будзе цікава. Я кажу: ну, дзякуй, дзядзька, усё, давай. Сеў, у мяне яшчэ быў такі ровар, спартыўны аўтамабіль у той момант, я памятаю, на астатнія грошы я сабе купіў. Я сажуся ў гэту машынку сваю і пагнаў на гэты другі канал. Прыхажу і кажу галоўнаму рэдактару: слухайце, такая гісторыя, вось прайшоў усе кастынгі, працаваў месяц на гэтым Магілёў-1, але у выніку у мяне была тут судзімасць, і мяне не бяруць па гэтай прычыне. Яны кажуць: нам насраць, ну як той дзядзька сказаў, калі ты штосьці можаш, то нам гэта будзе цікава, давай паспрабуем, давай. Ну і все, я хутка пачынаю працаваць там, раблю там па 30, я працую просто фанатычна, калі я там бяруся за нейкую справу, якая мне цікава, і калі мне трэба працаваць, я фанатычны чалавек, я працую на знос, як кажуць. Я рабіў там па 35 рэпартажаў на навіны. Сам здымаў, прычым там не хапала аператараў, сам гэту камеру ставіў, там стендапы пісаў, рабіў перадачу скрыжаванні, якая там пра дарожнае здарэнне, там ноччу ездзіў там з даішнікамі там па гэтых усіх там аварыях, там загінуўшыя, там усё гэта там, тое, што любяць людзі глядзець, крымінал. Вось гэта такія моманты, там нейкія там п'яныя кіроўцы, якія там кідаюцца на гэту камеру, там ты іх там нагой адпіхваеш там. І гэта такі экшн, так, гэта вельмі любяць глядзець. Вось. Працаваў недоўга, там прыязджае нейкі форум быў, там прыязджае жанчына, якая была у прафесарам журналістыкі, і на журфаку працавала і яна кажа: слухайце, Галіна Злабенка, слухай, мы думалі, што ты ўжо з'ехаў кудысьці там на НТВ там, ці там на Украіну, можа, куды в Украіну адразу. І, мабыць, працуеш там на інтэры, ці дзе там, але ж, ну, ты тут, як так, мы там на тэлевяршыні, там тваі працы там, а я нават не ведаю, ну, як я выглядаю, то есть я ніколі не быў у журналістыцы, я не мог зразумець, як гэта ўвогуле працуе. Яна кажа: ну, едзь на АНТ, хоць, ну, тут гэта самае высокае, што тут ёсць у краіне, самае цікавае, ну, для цябе. Ўсё астатняе, ну, нават там смех, там, на БТ ці СТВ нават няма сэнсу ісці, бо гэта не твой узровень, а тут АНТ цікавы канал, новы, такі умоўна дэмакратычны, на вялікім ланцугу, які дае магчымасці рабіць тое, што не могуць рабіць іншыя. Вось я прыехаў на АНТ, прыйшоў да там замдырэктара адразу, ён кажа: ну, слухай, ну, трэба паказаць сябе, ну, як і заўжды. Пакажы, што ты можаш, я там раблю 2 рэпартажы, і яны кажуць: мы згодны, мы цябе бярэм. За 2 рэпартажы яны кажуць: усё. То бок, у той момант попасть на АНТ было вельмі цяжка. Людзі хадзілі ў стажорах там па 2 гады, па 3, і праз 2 гады ім казалі: слухай, ты нам не падыходзіш, ты ўвогуле не журналіст, ты не цягнеш. Ну, там шмат тых, хто сходзіў потым на БТ, яны хадзілі ў стажорах, ім нават не давалі зрабіць рэпартаж. То есть яны хадзілі па 2 гады, а потым яны рабіліся зоркамі там на БТ, на СТВ, або на АНТ іх не бралі. Гэта быў вось такі моцны адбор у той момант журналістаў, бо тэлеканал быў на той момант, это 2009 год, ён быў насамрэч такі дэмакратычны, ну, умоўна. Можна было рабіць і казаць тое, што не рабілі і не казалі іншыя. Гэта быў ток-шоу «Выбор», дзе ўся там апазіцыя сядзела ў прамым эфіры і магла казаць, што хацела там з Дарафеевым. І у мяне не было думкі, што я там раблю нешта такое, ведаеце, непрывабнае, нешта такое там, што злачынная, то бок была... Што вы там рабілі? Што гэта былі за рэпартажы? Я пачаў працаваць на гарачай лініі, так званай, і гэта быў просто... Там, я рабіў такія рэчы, ну, я не ведаю. Так жорстка... Можете прыклад чагосьці з Так жорстка не працуе ніхто. Ну, зараз зразумела, ў Беларусі, так, пасля 20-го года увогуле ніхто не працуе. Але я не памятаю, каб хтосьці рабіў вось так нахабна, жорстка штосьці увогуле. То бок там такія рэчы, што я нават узгадваю, і шок ад таго, што я рабіў калісьці. Ну, напрыклад, прыязджаем мы у нейкі гарадок,
і там дамы старыя такія, двухпавярховыя, але з кватэрамі там, і ў гэтым не аграгарадок, ну нейкі там, там пасёлак, я уже не ведаю, як я там адміністратыўная назва яго. Але ж там людзі нават замярзаюць, там не працуе гэтая кацельня, якая там з савецкіх часоў яшчэ працавала, потым яе закрылі і ўсё, і нічога не працуе. І карацей, людзі мёрзнуць, там нейкія старыя, там мы гэта ўсё здымаем. Я іду у гэты сельсполка, а там нейкая выходзіць цётка такая: ой, вы приехали, а вы про наши гэтыя аграгарадок приехали здымаць. Я б прычоску зрабіла, а то і не зрабіла прычоску. Я кажу, у вас люди замерзаюць, вы якія прычоскі, якія аграгарадкі, люди паміраюць ад холаду. А там, ну, увогуле сцены абмёрзлі ў доме, люди сидят, нейкія буржуйкі там робяць, там дым карамыслам, там дзеці нейкія. Яна, ой, ой, і убегае з свайго ўласнага кабінета, збегла. Я сажуся ў яе крэсла, вось так. Лукашэнкі партрет вісіць, сажуся, вось так, аператару кажу, здымай. Ось, мы прыйшлі тут да главы сельскага ісполкама, выканкама, а яна збегла з свайго ўласнага кабінета там. Потым яны нешта там прыбегаюць, карацей, нейкую там бухгалтарку, там прыязджае нейкі там председатель райвыканкама гэтага там. І, ну, гэта, і я раблю гэты сюжэт, і ў выніку я гэту, там бабулька такая жыла, і у вугле яе кватэры ікона, і яна змерзла настолькі, што яна льдом пакрылася, вся гэта ікона. Я аператару кажу, здымай крупна гэту ікону. Бабкі кажу, маліць. Маліць. І бабка гэта пачынае маліцца гэтай іконе, і я сканчваю гэты рэпартаж. Ну, яны там абяцаюць, што мы тут штосьці зробім, ты. Ну, даў ім слова, яны кажуць, мы тут паправім, можа, кацельну, можа, яшчэ што прыдумаем. Там, ну, было бачна, што яны не хацелі рабіць нічога з гэтым, але прыйшлося. І я кажу, што вось гэта бабуля, там, якія там, Кацярына, там, Ольга, там, моліцца нябесным уладам, таму што зямной уладзе яна ўжо даўно не вера. Ну, то бок, уявіць, у Беларусі, так, яна не вера земным уладам, уже не вера, і моліцца толькі небесным уладам. І на гэтым сканчваецца Дмітрий Семченко, АНТ, і на гэтым сканчваецца рэпартаж там. І там пасля маіх рэпартажаў прыязджалі міністры на наступны дзень там. Там нават быў там выпадак, калі там прорвала нейкія батарэі, там яны не ехалі цэлы дзень, і там возера стварылася нейкае. І там я прыехаў, кажу, трэба такая карцінка, ну, каб, блядь, уся краіна ахерела. Вы лейце ваду, вот як гэта было тут, калі яны не прыязджалі, і людзі пачалі. Вось там цэлы дзень лілася вада. Ну, гэта было там літаральна некалькі вёдзер, толькі для карцінкі, каб паказаць, як гэта было, бо прыехалі ўжо, калі там перакрыта была вада ўвогуле ў гэтым пасёлку, не было нічога. І я кажу, што, ну, Ніагарскі вадапад, і ніхто не дапамагае людзям. І там таксама міністр МЧС, там, блядь, там што там пачынаецца такі трэш, і людзям дапамагаюць. І пасля маіх рэпартажаў я прыязджаў, быў губернатарам, я памятаю, Батура, і пасля рэпартажа майго званіў Батура і казаў, усё, прыязджай да мяне, буду секчы галовы. Я прыязджаў да Батуру, і он на камеру ўсё, прыходзіў да яго, і он казаў, я разабраўся, я не то, што тут шашкай махаю, там, только выгляд зарабіць. Там гэта вот шматдзетная сям'я, там гэта то-то, то-то, гэтага звольніў, гэтага там таксама там пазбавіў пасады, пайшоў на ніжэйшую, гэтага там тое сёе, там ён вось так кладзе, каго ён пакараў і за што. І людзі бачылі гэта. Калі я прыходзіў, ну, смешна, калі чуць, калі ты там працаваў на што ты там рабіў, працаваў на прапаганду, то мне здаецца, людзі толькі прачнуліся, так, у 20-м годзе і не ведалі, што там, якая гісторыя была. І яны глядзяць на АНТ, які зараз, і яны не ўяўляюць, які ён быў і што я там рабіў дагэтуль. Вось. І людзі ў метро я не мог праехаць. Мы з жонкай маёй, з Юлій, пазнаёміліся ў 12-м годзе, і калі мы ў 12-м годзе ехалі ў метро, людзі падыходзілі, яна вось успамінала заўжды, што і казалі, Дмітрий, нужна ваша дапамога, дапамажыце нам, дапамажыце. Я не мог праехаць у грамадскім транспарце, каб людзі вось не падышлі і не папрасілі дапамогі. Калі я звольніўся з АНТ, я атрымаў там, мабыць, 1005 ад розных людзей, якія казалі паведамленняў, якія казалі, што мы заўжды вас падтрымлівалі.
і верылі, што вы зараз так зробіце, што вы сумленны чалавек, і там дзякавалі за тое, што я там дапамагаў ім там у 10, 9, 12 годзе там, і там, ну там шмат там і па мошеннікаў там, і мяне і па судах цягалі, я хадзіў нават на суды і выйграваў гэтыя суды, і калі, ну, біўся за людзей. Вось гэта была, ну, цікавая праца, калі ты можаш. Я захадзіў к чыноўнікам, яны былі, ну, абардзеўшыя настолькі, што там ось они там дзверы зачынялі, там я рабіў вось так, нагу ставіў, не даваў зачыняць дзверы к нейкім там уселі з палкамы, там райвыканкамы, там яны там дзвер зачыняюць, я такой, я кажу, ты што робіш там, і нагой штурхаў, заходили ў гэтыя кабінеты да гэтых начальнікаў і трэслі іх все, і у мяне быў карт-бланш. Мне Кисель тады быў председателем правления АНТ, он сказал, что ну, у тебе нема як там неприкасаемых. Ну, зразумела, аднаго чалавека там не трэба чапаць, каб там і нам не прыляцела, але больш нейкіх абмежаванняў не было, і можна было біцца за людзей, абараняць іх інтарэсы. Вось калі мы прыязджалі, там людзі вось на руках неслі колбасу пальцем пиханую давали, за стол сажали, там было вось такое абожествление гэтага было у той момант тэлебачання. Гэта было і, ну, ты разумеў, што ты робіш годную справу, табе не было там сорамна за штосьці. Не прымушалі ў той момант рабіць нейкія там сюжэты, там, як там на БТ, там, тогда, там, жалезам па сцяклу і так далее, там не рабілі гэтага. І ты, ну, як там, каб не замазвацца, быў Кісель, які там абараняў, яму там з адміністрацыі штосьці казалі, ён кажа, а ён меў доступ да цела, так сказаць, і ён казаў, што так я сам разбяруся, што мне рабіць, карацей, ну, вось так, такі быў час. Вось, і, ну, у той момант гэта было вось так моцна і цікава. А калі на АНТ пачало ўсё змяняцца у іншы бок? У іншы бок, ну, змянялася насамрэч, калі я прыйшоў, змянялася, былі такія перыяды. Пасля 10-го года быў перыяд вось такі, калі там Дарафеев сышоў, вымушаны быў там пасля гісторыі з Ермошанай, калі яна там у прамым эфіры был, там, ну, я таксама паўдзельнічаў, дарэчы, у гэтым моманце, бо я быў у той момант у монтажцы, гэта быў 10-й год, і у нас было 2 журналіста на плошчы, аднаго затрымалі, ён там аўтозакі быў, а другога збілі разам з аператарам, але яны прынеслі касету, ну, філпак тады называўся такі, вялізны такі. І там было, як людзей білі жорстка, відосы, і зайшоў Кісель, я памятаю, я сидзеў у гэтай монтажцы, ён кажа, слухай, што там? Я кажу, ну вось, што робіцца. Ён кажа, дык давай к Дарафееву в эфірах, да ўсё. Я кажу, ну окей. І я наразаю ось самыя жорсткія, там, як людзей там лупцуюць гэтымі дубіналамі, і мы гэта закидываем у эфір, і там у эфіры вось якраз і пачынаецца гэта гісторыя, калі ён кажа Ермошаны, чаму людзі не могуць выказаць свае меркаванне, навошта людзей там, ну, вось так жорстка. Яна там выбегае з гэтай студыі, бяжыць па калідоры, таксама цікавы момант, і яна з ёй 2 ахоўніка, якіх ёй давалі там на момант гэтых выбараў, яны бягуць па калідоры, там стаяла кіраўніцтва АНТ, яна кажа, АНТ, провокаторы, я вам этого никогда не забуду. І збегае. Вось, ну, мы часцяком чулі, што там, што вы там горш харты, там, што харты на вашым фоне гэта дзеці, што вы робіце. Так, то бок. Я памятаю, я зрабіў такі, ну, настолькі жорсткая гісторыя была. Карацей, у меня была праграма, я вёў, вы там узгадалі, калі мяне там прадстаўлялі, там, тое, што было ўжо на ізлёце кар'еры. Была праграма такая ў 2012 годзе, «Тэма дня» называлася. Яна была супер папулярная. Яна па рэйтынгах біла ўсё. Нас перамог толькі Карпаў, Глухар, калі ведаеце, такія былі серыялы на НТВ. Але мы білі ўсё, яна выходзіла ў прайм-тайм, там у 9 гадзін, пасля навінаў яна выходзіла. І яна біла ўсе рэйтынгі. Там было до 40 доходило, до 40% доходила рейтинг этой программы з улікам усіх там, і у тым ліку там і расійскіх, і там ретрансляцыя вся, гэта там ад ТНТ там, і гэтак далей, там РТР, НТВ, і гэта было до 40, уявіце, там, пад 40%, 38-40% мы збіралі усіх, хто глядзіць тэлебачанне ў гэты момант. Гэта, ну, неверагодныя лічбы былі. Вось. І
таму што мы рабілі гэта сумленна, рабілі так, што ну глядзела ўся краіна. Напрыклад, такая жорсткая рэч, там 12-й год, гэта праграма, ўсё, эфір. Мы вялі там з дзяўчынай па чарзе яе гэту праграму. І ў маім эфіры там прыйшоў Ластовскі да нас, такі, калі памятаеце, быў такі прэс-сакратар ГУВД. І Ластовскі кажа там, ну, там тое сёе, там то, ну, такі, ну, добры хлопец насамрэч быў, усіх журналісты там з розных СМІ, яны яго ўзгадваюць так, ну, па-добраму, ён такі быў там не крыўдны. І ён кажа там, ось, а была гадавіна там прайшла па метро, па тэракту. Я кажу, слухай, не паўторыцца вось то, што было. Ну, прасралі, ці не будзе такога зноў. Ён кажа, не, ну такога зноў не адбудзецца. Ужо ўсё там рамкі стаяць, гэтыя там супрацоўнікі там все там пільна сочаць, ніхто не там мыш, там муха, камар не праляціць, ніхто нічога не пранясе, там усё у нас там гэтыя дасматровыя сістэмы, там усё пройдзе, там усё высвеціцца, там ніхто нічога не прыцягне. Ну ок. На наступны дзень мы запрашаем у эфір нейкага палкоўніка, начальнік там нейкай грамадскай безопасности, ці там намеснік, я уже не памятаю яго там пасаду, але што я раблю? Аператор здымае скрытай камерай, схованай, нават не камерай, здымаў там нейкім планшетам ці нейкай там камеркай невялікай. І я вось гэты кофр, тэлевізійны кофр, ну, уяўляеце, тэлевізійны кофр ад прафесійнай камеры, вялізны вось такі. Мы яго чымсьці там набілі яшчэ, каб ён быў такі дуже такі. І карацей, я з гэтым кофрам цягну яго ў метро на плошчы Перамогі на станцыі, і стаіць гэты міліцыян, стаіць там балаболя з гэтай жанчыны, якая ў гэтай будцы, он з ёй там ла-ла-ла 3 рублі, і карацей, і не бача, ну і нават не звяртае ўвагі. Я цягну, я яго зачапіўся, яго не мог праз гэты турнікет працягнуць. Я яго цягну, праз гэты турнікет перакідваю гэту сумку здаравенную, аператор усё гэта здымае. Перакидываю эту сумку, заношу яе на платформу на станцыі Перамогі, на плошчы Перамогі. Кладу яго пасярод гэтай платформы. You are welcome. А потым мы яшчэ едзем у дзіцячы садок, дзе быў, мабыць, не ўсе памятаюць, напрыканцы 90-х захапіў закладнікаў нейкі там, ну, псіхалагічна не вельмі здаровы там мужчына нейкі быў, у дзяцей гэтых, і потым яго там пры затрыманні там забілі. Ну, такая жорсткая гісторыя, чамусьці яе ўжо ніхто не памятае, але мы едзем у менавіта гэты садок, у якім адбылася гэта гісторыя. І я таксама, мы здымалі непрерыўна вось так ад машыны, аператар вёў мяне, каб не было пытанняў, што мы дзесьці там нарэзалі, штосьці там яшчэ, і ён шоў за мной, я гэты кофр занёс туды, у гэты дзіцячы садок, прайшоў па сходах па лесвіцы, падняўся на другі паверх і зайшоў, быў ціхі час так званы, і дзеці спалі, і я зайшоў туды, дзе спяць дзеці, і з гэтым кофрам вялізным паставіў яго туды, you are welcome. І толькі потым прыйшла нейкая там выхавацелка, там ці настаўніца нейкая там супрацоўніца, якая там штосьці спытала. Але мы вось прайшлі да гэтых дзяцей. І сядзіць, уявіце, сядзіць гэты міліцыянт, палкоўнік у нашым эфіры, і мы яму паказваем гэта, што вось учора тут у эфіры сядзеў Ластовскі, які казаў, што нічога не можа паўтарыцца такое. Вось што адбываецца. Ну што вы можете сказаць? Ён там бялеў, сінеў, ён казаў, мы разбяраемся, я не ведаю, як гэта ўвогуле, усё, мы там... І потым званіў Ластовскі, казаў, вы мяне забілі, навошта вы гэта зрабілі, вы забілі мяне, вы разумееце, што вы забілі мяне. Я кажу, ну трэба адказваць за свае словы. За свае словы трэба адказваць, калі гаворка ідзе пра жыцця людзей, пра іх здароўе. За свае словы трэба адказваць удвая, то і утрая. Вы забілі мяне, вы горшым гэтыя канавалы, вы вось Кавалёвы, вы мяне забілі. Ну вось так рабілі на АНТ, вось такія рэчы рабілі, вось. І ўсё гэта было ў эфіры. Зараз цяжка паверыць, але ўсё гэта было ў эфіры, ўсё гэта мы паказвалі. І чаму я пайшоў у прэзідэнцкі пул? Гэта маё наступнае пытанне было. Я адчуваю тое, што вы зараз спытаецесь, чаму, рабіўшы такія рэчы, я пайшоў у... Ну, гэта было свядомае рашэнне маё.
бо быў 14 год, акрэдытоўвалі мяне раней там можа ў 12 там яшчэ раней там, але ну акрэдытоўвалі як і ўсіх там на там у парламент, каб мы ездзілі там напрыклад там на там прэзідэнты там і гэтак далей, там у пачатку года падаюцца нейкія спісы і цябе акрэдытоўвалі не толькі нас там у парламенце там і Тутбай там і Радыё Свабоды там і Белапан працавалі ўсе, я памятаю, мы з усімі былі знаёмы журналістамі. Вось так званых незалежных СМі і добра размаўлялі заўжды з кімсьці. Вось і акрэдытоўвалі раней, але ну я не працаваў, то бок толькі была акрэдытацыя, а працаваць я пачаў толькі ў 14 годзе актыўна, калі адбыўся Крым, калі адбыўся Донбас пасля гэтага. Вось і я як нацыяналіст, я не хаваў ніколі, што я з'яўляюся у добрым сэнсе нацыяналістам беларускім, і ўсе гэта ведалі на тэлебачанні, усе пра гэта ведалі. І Прабачце, а як гэта вы паказвалі свой нацыяналізм на беларускай дарожы? А я заўжды адстойваў усё беларускае, то бок напрыклад там нацыянальную ідэю, нацыянальны фундамент там, калі там гаворка была пра тое, што там на рускую мову штосьці перавесці метро, я памятаю, што я адразу тэлефанаваў там кіраўніцтву гэтага метро, казаў там не ўздумайце гэтага рабіць там і гэтак далей, і рабіў адмысловыя рэпартажы заўсёды. Ну то бок мяне нацыяналістам называлі нават расійскія СМі, гэта там усялякія рэгнумы, там царграды, там яны мяне там пісалі, што гэта рэестравы, там русафоб, што я там рабіў там супраць. Калі Расія там казала, там, што трэба ўключыць Беларусь у состав Расіі, там, то кожны раз я рабіў адмысловыя перадачы, адмысловыя рэпартажы, калі там казаў, што Беларусь гэта незалежная тэрыторыя і трэба гэта раз і назаўжды ўжо запомніць і інакш не будзе. І я нават памятаю, калі я там пра Медведзева зрабіў, калі ён там штосьці такое на гэты конт пачаў казаць і там беларускі партызан, там все мои сюжеты яны казалі, паглядзіце, што выдае АНТ, што там нервна курыць усе астатнія, што я там яго не саромеўся там і пра Жырыноўскага мог там і пра ўсіх, калі толькі нейкі напад быў там на незалежнасць, на нейкую там адабраць яшчэ нейкі кавалак суверэнітэту, то я адразу штосьці рабіў. Ці памятаеце гісторыю, калі беларускіх дзяцей вывозілі там у трэніровачныя лагеры там расійскіх там неанацыстаў, якія там на Донбасе воевалі, і там гэта казацкі нейкі там была арганізацыя, там наша Ніва гэта падняла пытанне, вось, і у іх был артыкул, а я яго вывеў гэта ўжо на высокі ўзровень, бо і гэта паказалі, ну паказаў усё гэта, што адбываецца, іх там прыкрылі адразу гэтых казачкоў там і ўсё. Ну і тое самае я выводзіў тое, што ось ну і потым рабіла нейкую такую нават такую гістарычная рэч там як мацеры 328. Гэта я іх у эфір вывеў першы раз, мяне потым і абмінавацьвалі, што вось гэта ж ты іх легалізаваў, гэта ж ты іх там раскручваў, гэта ж твой праект, што я зрабіў спецрэп пра гэта, зрабіў, паказаў, як ёсць, што людзей сажаюць за механічную перадачу наркотыкаў, то бок там дзеці разам набываюць там 16гадовыя шкаляры. І там хто першы гэту закладку падняў, таму даюць там 12 гадоў, яму самому 16, яны разам там паднялі, хто першы падняў, они там траём или там трое іх или чацвёра, хто першы падняў закладку, ён, яму 12 гадоў даюць гэтаму хлопцу, хоць яны просто як прымалі гэтыя наркотыкі, яны не гандлявалі імі, і гэта ну была жудасная з'ява, бо там тысячы людзей, тысячы дзяцей у асноўным былі па гэтых артыкулах арыштаваны. І міліцыі тады не спадабаўся вельмі гэты рэпартаж, я памятаю, якіх трыгерыла, што яны зрабілі. Але я гэтых мацярэй паказаў, дэпутатаў падцянуў. І потым Наскевіч ўжо быў главой следчага камітэту, ён выйшаў даваць інтэрв'ю на падход, і мне вось уласна сказаў: Змітрый, вось пасля вашага рэпартажу мы абяцаем, што я вось слова афіцэра даю, што справы до суда не будуць дахадзіць, калі механічная перадача, толькі за продажу, што мы будзем біцца за гэта. Я кажу, ну хочацца верыць, каб гэта было так там. Ну і тады парэзалі парогі так званыя, і там па 2-3 гады я ўжо зараз сядзеў і узгадываю гэту гісторыю, і тыя, хто сядзеў, уже сядзіць там па 10-12 гадоў, яны казалі, што ну калі мы
пачалі абмяркоўваць, яны казалі, ну, тыпа, таксама прылажыў руку, што мне вось зрэзалі 2 гады там лішніх там. Ну, гэта ўжо іншае пытанне. Але вось так. І калі адбыўся Донбас і Крым, я прыйшоў у пул ўжо свядома, бо ў той момант у мяне не было ніякіх там ілюзій там пра штосьці. У мяне была галоўная цель, каб Беларусь засталася на мапе, каб Беларусь будавалася як нацыянальная дзяржава, якім бы то чынам не было, каб гэты падмурак нацыянальны ён паціху ствараўся. І вось гэта быў такі гістарычны момант цікавы. Я разумеў, што там Лукашенко не хоча аддаваць сваю ўладу, ён не хоча аддаваць яе, ну, літаральна сваё крэсла. А разам з крэслам ён не будзе аддаваць і Беларусь, ён будзе біцца за Беларусь, таму што ён не хоча аддаваць сваю ўладу. І у нас была адна мэта, і я не хацеў, каб ён аддаваў Беларусь. Ну, то бок я разглядаў Расію як ракавую пухліну. Вось гэта рускі мір, які можа прыйсці і жэрці ўсё ў Беларусі. Ну, а Лукашенко быў як хіміятэрапія. Да, яна ў пэўны момант такая можа і нашкодзіць, але у той момант у нас не было нічога, каб вось на такім узроўні, каб супрацьстаяць расійскаму міру, каб не даць вось так жэрці. І ў той момант ён не даваў жэрці. І не было сорамна, ён ездзіў там в Украіну, ён ездзіў там на інаўгурацыі, ён сустракаўся там з Парашэнкам, Зеленскім, ён казаў, што там Донбас гэта Украіна, вось там не прызнаваў. І як журналісту працаваць было не сорамна, бо я таксама падтрымліваў гэтыя рэчы, то што Донбас гэта Украіна. І тое ж, ну, усё было з кропкі погляду вось такога маіх уласных асабістых пачуццяў, тое, што мы гістарычна робім правільна. У той момант з 14 па 20 год гэта быў такі лепшы момант для такога нацыянальнага падмурка беларускага, бо да гэтага такое была русіфікацыя, знішчалася, а тут магчымасці з'явіліся. Ну, не перашкаджалі яму гэтаму падмурку будаваць там, ну, умоўна там могла працаваць крама там і Сімвал.бай там спакойна, так, і там і незалежныя СМІ, і там і Мова на Нова, і там вышыванкі рабілі святы, і там і ўсё, і той Макей, які гэта ўсё рабіў таксама. І вось, і мне казалася ў той момант, што ў пулі, ну, гэта магчымасць неяк уздзейнічаць на гісторыю Беларусі, неяк уздзейнічаць і на ўлады, уздзейнічаць на нейкія, ну, дзесьці кропелька, дзесьці не кропелька, дзесьці цагліначка, дзесьці там рабіць вось у свой клад у гэтую беларускую тэму. У той момант мы нават перайшлі там па серадах мы рабілі на беларускай мове ўжо эфір, цалкам выхадзілі навіны на беларускай мове. У раніцу перавялі на выходныя ўжо на беларускую мову. Ну, то бок паступова вось гэты. Ну, і было шмат вось такіх нацыянальна арыентаваных людзей у сістэме, і яны выкарыстоўвалі гэты гістарычны перыяд, каб ціха, каб не раздражняць там Расію, не правакаваць яе на нейкія там рэзкія крокі, паціху вось будаваць гэту беларушчыну. І я вось сядзеў з Кастусёвым у вязніцы, і ён узгадваў, як ён прыходзіў, калі было 100 лет БНР, ён прыходзіў у эфір АНТ, ток-шоу, і мог казаць, што хацеў. І як ён прыходзіў у адміністрацыю прэзідэнта і прапанаваў там спіс у яго быў там па беларушчыны, па такой нацыянальна арыентаваных пытаннях, што трэба рабіць для Беларусі, каб будаваць вось гэту менавіта нацыянальную дзяржаву. Вось, і іх усе падтрымалі ў той момант, і Акадэмія навук падтрымала, падпісалі розныя там акадэмікі і гэтак далей для рэалізацыі вось гэты план нацыянальнага такога адраджэння Беларусі. Гэта рабілася так, паціху, ніхто гэта там не выпячваў, ніхто гэтым не кічыўся, але вот паступова гэта ўсё рабілася. І там тое, што там 100 лет БНР святкавалі каля опернага тэатра, гэта была, ну, толькі вось адна з тых цаглінак вось усёй гэтай працы людзей нацыянальна арыентаваных у гэтай сістэме, якія заставаліся там. І
Ну, і мы гэта рабілі, і там я мог гэта рабіць спакойна. То бок калі у 19 годзе для мяне было такі момент цікавы, калі а, Россия ціснула вельмі на Беларусь, Дорожные там карты подписывайте были. Мгм. інтэграцыйныя карты, подписывайте там наднацыянальныя гэтыя там органы і так далей. То бок я прыехаў у Сочы, я памятаю, і стаяў з гэтым мікрафонам там на гэтай гары сочынскай і казаў, што беларускі суверэнітэт не прадаецца, ніякіх там наднацыянальных там органаў, ніякіх там грошай, у нас ёсць свае грошы, Беларусь нацыянальная, Беларусь гэта дзяржава суверэнная. І памятаю нават мои нейкія словы, якія я выкарыстоўваў. Памятаю, што потым слухаў іх, калі Лукашенко штосьці казаў, калі ён абараняў гэты суверэнітэт, адмовіўся ён там падпісваць. І нават свае словы слышаў, калі ён штосьці казаў. А калі ты фармулюеш нейкую думку па-журналістку, вы ведаеце, як журналісты, ты потым чуеш, што бок калі я пісаў нейкую навіну і потым ехаў домой на машыне і слухаў, як па радыё маімі словамі там мне распавядаюць нейкую навіну, то я разумеў, што гэта просто здёрлі мои словы, і ты адразу пазнаеш, калі ты пісаў свой там свой слог такі журналісцкі. Вось, і для мяне такі момант быў гістарычны, што я раблю правільна. Калі падпісанне гэтых картаў павінна было адбыцца, я быў у той момант у Сочы, і ў Беларусі там змагацца за незалежнасць Беларусі выйшла там 500 чалавек разам там з супрацоўнікамі міліцыі, журналістамі там і там агентамі і зевакамі. 500 чалавек. Для мяне быў момант такі, што беларусы не гатовы ложиться на амбразуру, класціся за сваю незалежнасць у той момант. І тое, што ён не даваў жэрці у гэты гістарычны час, мне гаварыла аб тым, што я раблю правільна. І ён адмовіўся тады, калі памятаеце, мы ўжо нафту набывалі у Нарвегіі, і там прыязджаў до нас Пампео і казаў, рэшце гэтую імперскую пупавіну мы будзем вам з Польшы газ пастаўляць па гэтым трубаправодзе, вы не бойцеся. І вось момант я ганарыўся сабой, тое, што я не даю жэрці Беларусі вось гэтай імперыі, і тое, што мы стоім, нам трэба было выжыць у гэты момант. І калі выйшаў фільм, быў такі Пул Перава, фільм называўся дакументальны. Там про журналістаў Пула, Так. Да, глядзеў. Прыехала журналістка, яна записывала, ясна, прыехала да мяне, я ж быў начальнікам Пула на АНТ, і яна прыехала, пісала інтэрв'ю, яна кажа, за што б вы падзякавалі прэзідэнту? Я сказал, что он неоднозначная фигура. Давайте признаемся сами себе, что он фигура неоднозначная. Я уже не памятаю, як там увайшло ў эфір, там цалкам, не цалкам, і по-рознаму да яго адносяцца. Але зараз вось такі цяжкі перыяд, калі Беларусь застанецца на мапе, вось зараз, калі не будзе ўжо яго, не будзе нас, і калі мы зараз захаваем краіну, вось зараз, калі там адбываецца тое, што адбываецца, то гэтая карта паб'е ўсе астатнія карты. Такая яшчэ гульня слова была з гэтымі картамі, якія прымушалі падпісаць. Так, і потым там гэта любілі ўзгадваць, калі я ўжо звольніўся, вось што ён там казаў, так я не адмаўляюся ад сваіх словаў. Вось у той момант ён не даваў жэрці Беларусь, ён не падпісваў карты. А зараз ён падпісаў. І зараз я не з ім. Вось і ўсё. Мы разышліся, калі разышліся гістарычныя пазіцыі. Вось і ўсё. Разумею, Дмітрый. І вось вы таксама казалі про тое, што я згодны на 100%. З 14 по 20 год давалі, з аднаго боку давалі развівацца беларушчыне, так бы мовіць, але з іншага боку кожны год былі палітзняволеныя. Калі вы прыйшлі 14 год, нет, я прыйшоў так, быў гэты пэўны момант, мы не маглі ўздзейнічаць на палітвязняў, яшчэ штось, я не працаваў той момант у прэзідэнцкім пуле, у той момант, і потым пацяпленне пайшло з еўразвязам, пайшлі рэформы пэўныя, такія і ў бізнесе, і там, калі памятаеце, айтышны дэкрэт. То бок, калі я прыйшоў працаваць у пул у 14 годзе так актыўна, то там апошняга палітвязня выпусцілі, палітвязня ў Беларусі не было ніякіх. Там, калі какие-то перманентныя былі арышты, то гэта было такое, за мітынг там арганізаваны, чалавеку давалі там сотні, ён мог выйсці, і то бок гэта было не жорстка. Гэта не было такіх вось рэпрэсій, не тое, што зараз, не было ўвогуле такіх, якія былі раней. І з еўразвязам у нас былі добрыя адносіны, і Макей казаў, што
Макей казаў, што вось мы па 35 еўра там зрабілі так візы, а наступны крок у нас будзе безвізавы рэжым. І мне падавалася, што так і будзе безвізавы рэжым з ЕС. І мне падавалася, што мы рушым у правільным накірунку, бо не трэба было рабіць нейкія правакацыі ў бок Расіі. Магло скончыцца ўсё, ну, вы ведаеце, як на прыкладзе Украіны магло скончыцца. І нам трэба было, улічваюць, у нас не было такога нацыянальнага падмурка, як ва Ўкраіне, каб змагацца з Расіяй. І трэба было, ну, рабіць гэта неяк так, як беларусы умеюць рабіць ціха, спакойна, так, паступова, дзесьці небачна. І паціха, вось так, мне здавалася, мы будзем дрейфаваць у еўрапейскую прастору, рабіцца нацыянальным дэмакратычным нацыянальнай дэмакратычнай дзяржавай, і не будзем раздражняць Расію, каб не вось у гэты момант, калі ў іх так прачнуўся гэты апетыт імперскі, каб не рабіць нейкіх правакацый. Разумею, але я ўсё ж таки паспрачаюся з вами з гэтым. Вось вы казалі пра тое, што з оперным тэатрам можна было святкаваць дзень волі. Гэта класна, я там быў. Але ў той жа самы час людзі, якія сабраліся на несанкцыянаваны мітынг, іх вельмі жорстка разагналі. У той жа момант была справа белага легіёна, калі шмат людзей закінулі. І так было. Я таксама не згодны з вами пра палітзняволеных, таму што апошні палітзняволены, які быў прызнаны, ён выйшаў толькі ў 21 годзе. І ўвесь час не было ніводнага дня, калі ў Беларусі не было афіцыйна 0 палітзняволеных. Былі сотні, былі, калі быў мітынг нетуніяцаў, таксама шмат людзей пазатрымлівалі. І я разумею, пра што вы кажаце. Стратэгічна Беларусь двигаецца ў гэтым накірунку, але ўсё равно есть незгодныя з тым, што Лукашенко застаецца пры ўладзе. Конечно, заўсёды ёсць. І вы, ну, зноў ж, я не так глыбоко ведаю вашыя сюжэты, але хутчэй за ўсё не было шмат сюжэтаў пра тое, што вось выйшлі людзі на пратэст, яны не згодныя з нетуніяцамі, вось судовы рэпартаж з таго, што атрымалася. Максімум, што было, гэта, ну, можа быць, здымкі з як людзі сядзяць у камерах на прысудзе, і ўсё там, вот ім далі 15 суток, кому-то 10 лет, все очень вінаваты. А як гэта ўспрымалася тады, ці вы увогуле пра іншае думалі? Ну, нет, я ўсё гэта ведаю, што адбываецца. Так, Я не рабіў там нейкіх там рэпартажаў пра белы легіён, там як там на БТ рабілі, там белы легіён чорных душ. Упасі Божа, я не рабіў нічога такога, я не замараў свае рукі і не зрабіў бы, калі мне прапанавалі ці там загадалі зрабіць, я не рабіў гэтага. І мне загадвалі потым рабіць нейкія рэпартажы, я адмаўляўся рабіць іх. І, ну, на гэта я не мог уплываць. Я не мог там вызваляць яшчэ штосьці там. Тое, што я мог рабіць у сваіх межах, я рабіў. Вось, і калі штосьці там адбываліся, мне таксама гэта не падабалася, я таксама гэтага не хацеў. Але стратэгічна мне здавалася, што вось мы там айтышны дэкрэт ён там падпісаў, там не заглядвае туды, там нейкія паслабленні ішлі, то есть вось гэта дэмакратызацыя, лібералізацыя ва ўсіх сферах, яна ішла паступова. Вось, і там нават з тым дэкрэтам яго ж адматалі назад. Гэта зараз уже там зноў у нейкай форме там гэта ўсё вярнулася. Але, ну, у той момант, калі гэта было, ну, мне здаецца, з 14 па 20 год гэта быў ось лепшы перыяд, калі у межах таго, што было, мы не маглі змяніць там уладу, мы не маглі змяніць там становішча на карце, там, дзе там Беларусь, там, занесці яе кудысьці там каля Швейцарыі туды, каб тут нас ніхто не чапаў. Вось, але, ну, рабіў, вось я, уласна, за сябе адказваю, я рабіў тое, што мог зрабіць, і не рабіў тое, што не хацеў рабіць, калі гэта я не пераступаў пра сваё сумленне. Калі прыйшоў, напрыклад, змянілася на тэлеканале, змянілася кіраўніцтва, так, Кісіля прыбралі, і прыйшоў там Маркаў, то, ну, у яго здзіўляла першы момант быў, калі журналістам адмаўляліся штосьці рабіць, ці настойвалі, што нет, мы будзем вось так вот рабіць. Вось, яго гэта здзіўляла, што вось такая дэмакратыя, вольніца такая на АНТ працуе, і што людзі не хацяць там штосьці рабіць. І каб зрабіць нейкі палітычны матэрыял, трэба было шукаць журналіста, хто вось там прагнецца, хто зробіць яго. Ну, гэта ўжо потым. А астатнія нават там біліся за радок нейкі там у сваім сюжэце, калі пыталіся ўпіхнуць нейкі радок, то людзі біліся нават там за 3 слова там.
І нет, я так не скажу. Я так не буду казаць. Ну, было шмат сумленных журналістаў, якія добра рабілі сваю справу і не хацелі рабіць тое, да чаго іх прымушалі. Прымуслова не рабілі. Вось, і таму што, ну, калі я разумею, што адбываліся, што не ўсё было ідэальна за этот перыяд, і што там працягваўся, там, да, гэта была так званая там адліга, там, і гэтак далей, там, ну, пэўны перыяд, але гэта быў шанец. Гэта быў шанец, калі можна было вось зрушыць гэтую сістэму гістарычна. Калі до нас там амерыканцы прыязджалі, калі ён уже ездзіў там у Аўстрыю, собирались у Латвію, збіраліся ехаць, і я павінен быў вось, дарэчы, у Латвію ехаць, але за каранавірусу ўсё гэта вось так пайшло не так, як планавалася. Але ну вось у гэтых межах у той момант рабілася. Дзякую за ваш шчыры адказ. Дарэчы, як была пастроена праца ваша ў пуле? У вас быў нейкі час сам-насам з Лукашенко, ці гэта былі толькі інтэрв'ю, да якіх у вас нейкі пэўны час, да якога вас у якім вас да яго падводзілі, ці вот, ну так, згодна, прэс-падход. Як гэта было ўвогуле, як гэта ўвогуле працавала? Ну, прэс-падход, так, не было такого, што мы там сядзім і па душах там размаўляем там і расказваем там, ну, такіх момантаў, напрыклад, ну, былі нейкія такія там дзесьці там ты знаходзішся побач, але каб вось там мы сядзелі там размаўлялі вось як з вами там абмяркоўвалі штосьці, ну, такіх момантаў не было. Ну, дарэчы, калі я ўжо прыйшоў, казалі, што былі нейкія там перыяды раней, што там можна было там задаваць нейкія пытанні, там што табе ў галаву прыйшло, загадзя там не трэба было іх там неяк там гэтыя пытанні там так легалізаваць там і гэтак далей. Ну, пры мне такого перыяду ўжо не было, але можна было нешта такое сказаць, там дадаць там нейкае там дадатковае пытанне, нешта яшчэ там запытаць. Ну, калі прэс-падходы, так, ну, вось падход, ты там размаўляеш, так. Окей. І гэта ж 6 гадоў доўжылася, так? Так. 14 по 20. І ёсць у вас якое-нибудь самае... Вы вельмі з вялікім імпэтам распавядалі пра тое, як вы дапамагалі людзям падчас вашых рэпартажаў. Якія вашы дасягненні, што вы лічыце за свае дасягненні на той час? Ну, акрамя таго, што вы дапамагалі, вы былі у тым жа курсе, разумелі, як Беларусь двигаецца. Менавіта з журналісцкай працы, што вы там такога класнага зрабілі, на ваш погляд, за гэты час? Ну, шмат было, то есть не хопіць у нас эфіра, каб я там штосьці там узгадаў. Давайте одно самое классное. Ну, самое классное, такое, можна сказаць, смешнае было, калі, ну, прыклад, калі рэпартаж і навіну, і бомбу можна зрабіць такую інфармацыйную на роўным месцы. Гэта прыклад старобінскай чупакабры, так званай. Гэта быў 12-й год. 12-й год, і, ну, такі быў абсолютно неінфармацыйны дзень, нічога не было, ніякіх навін, і хтосьці піша, што вось там на гарачай лініі, там я гарачку глядзеў, там піша, што ў Старобіне там хтосьці там кур нейкіх там пад'еў, там нейкую свінню падрапаў там мясцовую. І мне там рэдактор кажа: «Ціма, ну ты ж можаш зрабіць бомбу з гэтага, ну ты ж можаш». Я кажу: «Ну, магу, трэба рабіць». Прыязджаем туды, у гэты Старобін, і нічога няма. Чупакабры няма, яна нас не чакае. Ну, то бок там увогуле гэтага звера няма. Няма нават каго ён забіў, там ні курыцы няма, нейкая там адна фатаграфія, нейкай цёткі, як там куры гэтыя ляжаць там нейкія, і ўсё. Больш нічога, вось увогуле нічога няма, ёсць толькі Старобін, і трэба зрабіць, і мала часу вельмі, таму што увечары у навінах павінен быць гэты сюжэт вялікі. Вось. І карацей, што мы робім? Ну, робім рэпартаж. Ну, такое нагнетанне, то бок там я там з забора там нейкая там прасла, там выламаў нейкую дошку, а яна ўжо была там выламана са свіком. І, ну, жанчына кажа: «Гэта вось ён прайшоў праз гэту там дзірку у плоце». Я хапаю гэтую палку, стендап пішу:
там 7-сантиметровые гвозди, непрошенный гвоздь там вырывал там с легкостью там типа, короче, и так на камеру гэтым цвіком, гэтым вось так гэтай дошкай гэтай. Ну і ўсё было ну, настолькі хутка зроблена, каларытныя мясцовыя жыхары, якія кожны там казаў нейкія там дзіўныя рэч, там вось там у мяне напаў там на свінню падрапаў, там хтосьці кажа, да ён як кенгуру, там ён прыгнуў там на дах, там там ну увогуле такой і смех і грэх. І потым я прыязджаю, мала часу, я яшчэ гляжу, аператор зняў там мала відэа, аператор зняў. І он там просто бегаў вось так з гэтай камерай, там нібыта вачыма гэтага ганяў там нейкіх там кур, свіней, там вачыма гэтай чупакабры такой міфічнай здымалі вось так. Ну нічога не было. Вось на роўным месцы мы робім рэпартаж, і напрыканцы я нават там паказаў гэтую царкву нейкую, якая будавалася. Я скончыў рэпартаж, што мясцовыя жыхары чакаюць, пакуль дабудуюць царкву. Можа, хоць тады гэтае зло пакіне там гэтую землю, типа іх землю, типа щось такое. Ну, уже настолькі хутка трэба было гэта рабіць, што ўжо... І гэта была насамрэч бомба. У нас наступны дзень Беларусь размаўляла толькі аб гэтым, усе СМІ пісалі толькі аб гэтым, людзі пісалі вершы, людзі рабілі мемы. Нават быў нейкі гумарыстычны нейкі там медыапартал, не памятаю, як ён называецца, і яны нават там мой партрэт размесцілі там на галоўнай старонцы, і дзе з гэтай дошкай і напісана журналіст АНТ з 7-сантиметровым. Ну, такая гульня. І потым нейкая журналістка яшчэ мне тэлефануе, кажа, слухай, ну ты там не абразіўся, там, што там 7-сантиметровым, я кажу, ну, чаму мне абражацца? А мяне 8 сантиметров. Я кажу, я ж чалавек з гумаром, ну, смешна, чаму не там, ось, 7-сантиметровыя. С 7-сантиметровым. Да. І, карацей, і там нейкія там песні хтосьці пісаў, там, ну, праглядаў было тады 12-й год, 100 тысяч праглядаў там за один дзень быў. У той момант гэта просто для беларускага Ютуба, увогуле для Ютуба гэта было нешта неверагоднае. 100 тысяч праглядаў за один дзень, потым там нешта было по 200 тысяч уже праглядаў. І гэта на той момант, гэта, ну, такія лічбы вар'яцкія просто. Там прагляды былі 200, 500, 1000, вось так, прагляды былі сюжэтаў, а тут там по 200 тысяч праглядаў гэтага сюжэту, і там людзі там пайшла народная творчасць гэтай чупакабры там прысвечаная, і ўсе толькі аб гэтым размаўлялі. Мне патэлефанавалі з расійскіх шоу, хацелі, каб гэтыя маі героі ўсе прыехалі. Я зрабіў там серыю рэпартажаў, там працяг зрабіў, там людзі там распавядалі далей, што там адбываецца, нейкія там паляўнічыя прыехалі шукаць, хтосьці казаў, што гэта расамаха, там хтосьці казаў, там хадзілі па лесе, вось. І у выніку я ім кажу, ну, калі гэтыя героі маі паедуць там у Маскву на ваше ток-шоу, там, ну, Малахаў, там, Закашанскі, НТВ, вось гэтае все ток-шоу, то кажу, ну, людзей трэба прыняць як след, каб людзі, ну, запомнілі, што для іх гэта было падарожжа і адпачынак. Яны сказалі, ну, Дмітрый, мы абяцаем, мы зробім усё. І вось гэтыя жыхары Старобіна, гэтыя цёткі, гэтыя дзядзькі, смешныя з гэтай гісторыі, яны паехалі, паляцелі на самалёце, яны там жылі ў атэлях, яны хадзілі на ток-шоу у расійскія, вось гэтыя ток-шоу удзельнічалі, пра гэту чупакабру там распавядалі беларускую, якая там, для іх гэта такая была прыгода жыцця, яны мне яшчэ дзякавалі, казалі там, Дмітрый, вось, ну так, такі для нас быў такі цікавы досвед, мы зляталі, там у атэле пажылі, мы тут на самалёце ніколі ў жыцці не ляталі, а тут вось дзякуючы гэтай чупакабры, акрамя курэй нічога не бачылі, а вось тут такая прыгода ў нас адбылася. Вось гэта адзін момант вось гэтай чупакабры, якая парвала ў той момант, інфармацыйны прастор разарвала так, СНГ нават. Ось. Дмітрый, вы мяне падманулі. Я вас запытваў пра той момант, калі вы ў поле працавалі. Гэта пра 12. Ты не ўдакладняў. Не дакладняў, бляха-муха. Выбачайце. З Дмітрыем ўсё карэктна распавёў. Можна і на ты да мяне. Вось, ну, цікавых момантаў было шмат. То бок, я ж аб'ехаў увесь свет. Я ж быў паўсюль. Я быў там і ў Венесуэлі, і ў Судані, і ў Японіі, там, і ў Францыі. Я аб'ехаў у Пакістане. У Пакістане я быў там. І было шмат момантаў. Ну, гэта моманты не тое, каб
там штосьці там, ну, здымачныя моманты, тое, што застаецца за кадрам, тое, што ты не даеш у эфір, але Я гэта, разумею, ну, але я менавіта пра тое, што не, глядзіце, маё тут пытанне ў тым, што для вас менавіта з журналісцкага пункту гледжання, вось вы працавалі у пуле так. Лукашэнкі, для вас менавіта з прафесійнага пункту быў, можа быць, нейкі сюжэт, ці была нейкая гісторыя, якую вы змаглі данесці ці распавесці ў гэты час. Я вось пра такога рода запытваю. Ці было нечым, чым можна было прыйсці да хаты, да жонкі сказаць: я зрабіў, во, класна, было. Ну, я ж вось расказваў там і пра мацярэй, там 328 прыклад Так, так, так. прыводзіў. Ну, было шмат такіх гісторый, калі ты даносіў вось нейкія рэчы і там, напрыклад, нават ты робіш сюжэт, ці выходзіць нейкі сюжэт, і ён звяртаў увагу на гэтыя сюжэты. Ён глядзеў сам, Мгм. калі ты штосьці робіш. І нават у прэзідэнцкія сюжэты можна было ўключаць вось такія чалавечыя гісторыі. То бок, калі здымалася тэма якая-небудзь, вось нейкая сфера, і ты там браў нейкага там прадпрымальніка, там простага чалавека з гэтай сферы, там не ведаю, там пра лес нейкі ты там рабіў, там пра штосьці ты робіш, і ты уключаеш гэта ў сюжэт, і такім чынам ты абараняеш не толькі гэтага чалавека, але і, ну, цэлую сферу і шмат гэтых людзей, якіх гэта датычыцца. Мгм. І калі гэта выйшла ў прэзідэнцкім сюжэце, ты даносіш вось такі канкрэтны прыклад, там нейкай несправядлівасці, там нейкай там яшчэ чагосьці. Вось. І вось. І і ўсё гэта, ну, працуе таксама. То бок ты карыстаешся гэтым, каб дапамагаць людзям. Так, ты з гэтай сферы, вось ты прыводзіш прыклад, што вось так, мол, і так, вось так адбываецца. І таксама можна было нейкія пытанні даносіць да яго, бо калі я быў там начальнікам прэзідэнцкага пула, і там якія пытанні вы хацеце яму задаць, то ты пішаш спіс, і таксама ты праблематыку ўздымаеш, тое, што там аб чым людзі хвалююцца, нейкія там рэчы, каб камусьці дапамагчы, нейкай сферы дапамагчы, нейкай там групе людзей. І гэта можна было вось так прасоўваць туды. І калі гэта ўжо выйшла, то чыноўнікі ўспрымалі гэта як загад, што вось там не трэба душыць нейкіх людзей, не трэба там чапаць, а дзе трэба дапамагчы нейкім людзям ці нейкай сферы, то можна было вось так уплываць такім чынам на тое, што адбываецца таксама. Зразумела, дзякуй. Я быў вялікім фанатам праграмы антыфейк з моманту, калі яна пачала выходзіць. Распавядзіце, як гэта з'явілася. Мне здавалася, там была, дарэчы, там нешта якраз пасля цытаты пра фейкі, вось гэты вы вырашылі антыфейк рабіць. Мне так звонку казалася, але як гэта было і Ну, гэта я прапанаваў зрабіць гэту праграму. Я быў аўтар ідэі, я быў аўтарам гэтай праграмы. І праграму рабіў цалкам. І мне здавалася, ну, што трэба насамрэч, то бок дзіўна гучала, у той момант уже такая крыху там закручаны гайкі былі ўжо так званыя на АНТ, і ўжо здавалася, ну так, у АНТ уже быў не той, як раней, як пры кісяле гэта было, там так паступова гэта ўсё закручвалася, але ну, можна было рабіць насамрэч, то бок я лічыў, што ў мяне няма ніякіх там межаў. Калі мяне пачнуць мяне абмяжоўваць, я просто возьму і сыду, і ўсё, я не чапляўся ніколі. Я мог у вочы казаць тое, што думаю, там кіраўніцтву, ніколі там не лебезіў, там не хаваў сваіх думак, вось як думаў, так і казаў. І прапанаваў вось такую праграму, і насамрэч, калі былі нейкія ўкіды інфармацыйныя, у тым ліку з Расіі часта закідывалі там нейкія там рэчы, і таксама мае антыфейкі былі прысвечаны расійскай тэматыкі, калі там Расія штосьці там пыталася закідваць. І ну, галоўнай мэтай было, каб гэта было на самом деле барацьба з фейкамі, калі гэта вось відавочны фейк. Калі вось ён выйшаў, і гэта фейк канкрэтны. То бок зараз, калі ўзгадваць усё, што рабіў, мабыць, дзесьці там штосьці, мабыць, я там памыляўся ў чымсьці яшчэ, але рабіў шчыра, ну, той момант, тое, што якія веды ў нас былі ў той момант, там,
тое мы і рабілі там. Напрыклад, я памятаю антыфейк, які я ўзгадваў часта, як там нейкае відэа з'явілася, як там міліцыянт нейкі там б'е мужчыну, які сядзіць там на нейкіх там на нейкіх там ступеньках, там прыступках нейкіх, і на нехце выйшла. Нехта ўжо тады набіраў папулярнасць, і выйшла, што вось там у Беларусі збілі нейкага чалавека, які сядзеў там на нейкіх там на гэтых. Я памятаю, што вось я зрабіў антыфейк і развенчалі, што гэта ўвогуле не беларус, што там нейкія там штаны былі там расійскага ўзору там на гэтым міліцыянце, нейкі расійскі паліцейскі. Ну, то бок то ли прома нейкае было расійскае, то ли там у Расіі гэта хтось сцісняў, але ўвогуле гэта было не ў Беларусі. І я зрабіў вось гэты антыфейк. Я памятаю, што цікава, нейкія такія прароцкія, як потым і адбылася, я напрыканцы сказаў, што так, што калі што трэба рабіць вось як ёсць. Калі гэта не беларускі міліцыянт, то не беларускі. Калі бы там быў беларускі міліцыянт, які збіваў насамрэч чалавека нейкага там, то я першы сказаў бы, што не трэба біць людзей, не трэба. І калі гэта адбудзецца, то я не буду маўчаць, я скажу аб гэтым. І калі так адбылося ў 20-м годзе, я не маўчаў, я сказаў, я адказаў за свае словы. А ў той момант гэта была хлусня насамрэч, гэта быў не беларускі міліцыянт, гэта быў нейкі там, было шмат укідаў у там розных, там я памятаю, як там гэта ўсё. Я не ўсё памятаю, што там уже было, якія тэмы былі, але стараўся падыходзіць сумленна і рабіць, каб можна было там адказаць за гэтыя словы. Вось. Разумею. Что стало фінальнай Цікавы, ведаеце, так. цікавы момант гістарычны, як адбылося. Калі ось я рабіў гэты рэпартаж пра вось гэтага міліцыянта псеўда беларускага, які там збівае нейкага чалавека. І потым хлопцы на нефці яны зрабілі такі типа яны ўжо глядзяць мой антыфейк, там усе сядзелі і глядзелі гэты антыфейк. Пратасевіч у тым ліку, яны там смяяліся, там нейкія словы там абмяркоўвалі, я ўжо не памятаю, яны глядзелі ўжо і разбіралі ўжо мой рэпартаж, што я зрабіў пра іх. Яны глядзелі так, да, і цікава у выніку, як атрымалася, так, Пратасевіч працуе на СТВ у выніку. Ось. Будзем глядзець ягоныя разборы, як не. Так, смешна, так, ён смяяўся, так я і зараз магу адказаць за свае словы, што гэта быў не беларускі міліцыянт у той бок, у той момант, вось. Таму мне не сорамна, напрыклад, так, за гэта. Мабыць, дзесьці там штосьці я там сказаў нейкую інфармацыю, так, і потым выявілася, што, мабыць, гэта не так, я памыляўся. Я нават не ведаю, што. Я не выключаю, што такое магло быць. Бо кожны з нас, няма там роботаў, якія нават роботы памыляюцца, і так штучны інтэлект памыляецца. То бок, мабыць, дзесьці я там не меў рацыі, але ў момант, калі гэта рабіў, я так думаў шчыра ў той момант, калі гэта было. Я не ведаю, мабыць, там, думаю, што не бывае там чагосьці ідэальнай працы, мабыць, дзесьці там памыляўся там на нейкі. Але мы правяралі па некалькі разоў заўжды гэту інфармацыю, каб штосьці зрабіць. Сябры, калі вы будзеце пераглядаць антыфейк з Дмітрыем Семченко, напішыце нам, у якім моманце ён памыліўся, мы зноў да яго прыйдзем і запытаемся пра кожны фейк, які ён распаўсюдзіў на НТ. Зараз ужо такі гістарычныя падзеі, што мой антыфейк, нават калі я там дзесьці памыліўся і не меў рацыі там у нейкіх там, не ведаю, лічбах там ці штосьці там, дзесьці там нейкую памылку сабе дазволіў, то гэта выглядаць будзе ўжо па-дзіцячы на фоне таго, што адбываецца зараз. Вось, таму вось так. Што стала фінальнай кропляй? Чаму вы сышлі з АНТ? Фінальнай кропляй я ведаў, што будзе насамрэч. Я ведаў, што так усё і будзе. І там не было нейкай загадкай там і не было сюрпрызам тое, што сышоў для кіраўніцтва АНТ. Хоць яны рабілі выгляд, што ой, там сюрпрайз, мазафака. Ніякіх сюрпрайзаў не было. У чэрвені, ўжо ў ліпені я там уже перасварыўся колькі разоў, пытаўся данесці, што трэба рабіць, каб не адбылося тое, што адбылося. Я збіраў нават нейкія там нарады, вось такія з пулам, з кіраўніцтвам тэлеканала, і пытаўся данесці, што трэба рабіць.
Мы былі не згодны, усе, хто там быў на той момант, і тыя, хто застаўся, усе казалі, што нельга так рабіць, што вы робіце правакацыю, вы злуеце людзей нейкай хлуснёй, нейкімі рэчамі, вы толькі злуеце, вы падліваеце масла ў агонь. І гэта нельга рабіць. І я вось усе, хто там быў, усе памятаюць, што я казаў. І я памятаю, што я казаў. І яны павінны памятаць, што я казаў, бо гэта было не раз і не два. Гэта было там на гэтых так званых літучках там і так далее. Я казаў, што гэтай хлуснёй вы злуеце людзей, што нам зараз патрэбен нацыянальны дыялог, нам трэба даваць людзям высказацца, штосьці абяцаць людзям, абяцаць рабіць нейкую працоўную карту, вось такую дарожную так званую, каб людзі ведалі, што будзе. Нейкі насамрэч дэклараваў той момант і сам Лукашенко, ён дэклараваў, што будзе там канстытуцыйныя нейкія рэформы, там будзе канстытуцыя там зменена. Ну, і мы таксама верылі, што гэта будзе штосьці такое годнае, насамрэч нейкі такі рух заканадаўчы, нейкае такое. І у той момант мне здавалася, што ўсё прыгожа павінна быць. Нейкі шанец павінен быць, бо рух быў. То з 14-го году рух быў. То штосьці адбывалася. Так, каранавірус ён падарваў вельмі моцна. То бок, насамрэч, я таксама быў не згодны з адносінамі. Не з тым, што якія меры прымаліся, не з усімі, а менавіта з адносінамі, што людзі там самі вінаваты, што яго няма там. Дарэчы, быў вірус, ён быў, людзі паміралі, і я лічу, што трэба было адносіцца да гэтага у такім ракурсе. Я, калі рабіў пра вірус у антыфейку, я казаў, што ён ёсць. Давайте не будзем там падавацца нейкай паніцы, але ён ёсць, і я нават спачуваў тым, хто загінуў ад гэтай хваробы. Калі быў момант, калі памятаеце, што нават там Міністэрства аховы здароўя не спачувала людзям, якія загінулі, нават не сказалі, што там мы спачуваем там сем'ям там і гэтак далей. Я спачуваў. Я казаў, ось я ўласна, я ў антыфейку, я казаў, што я спачуваю кожнай сям'і, хто згубіў сваіх родных ад гэтай хваробы. Вось. І пыталіся разабрацца з той інфармацыяй, што паступала там ад міжнароднай там арганізацыі аховы здароўя там і гэтак далей. Тое, што былі лічбы, якія там афіцыйныя, неафіцыйныя, тое, што было на той момант, можна было ім верыць, не можна было. Але і вось гэты момант ён падарваў вельмі моцна давер людзей. Вось, все гэта ведаюць, чаму гэта ўжо некалькі разоў казаць. І калі пачаліся вось гэтыя гісторыі там з гэтай Евай, з гэтай карцінай, я памятаю, што я вось кажу Марку, мы сядзелі, я кажу, навошта гэта рабіць? Людзі ж смеюцца, не вераць нам. Мне кажуць, Дмітрий, ты ж не робіш гэта. Я кажу, так робяць другія. Яны робяць гэта, а я працую разам з імі. І ніхто не будзе казаць, што там ён рабіў, ты там працуеш, ты гаўно. Як і адбылося там, ты працаваў, ты гаўно. Ніхто там не разбіраецца, што ты там рабіў канкрэтна. Ты гэта зрабіў, не ты там працаваў, гэта там казалі. Вось, і таму і ўсе журналісты пулу таксама казалі, што мы хацім працаваць і захаваць сваё сумленне, мы хацім працаваць і пасля жніўня, і мы хацім для сваёй краіны светлай будучыні, а не ізаляцыі. Я нават памятаю такі момант, калі ўжо кіраўніцтва, канкрэтна з кіраўніцтвам, уже шараговых журналістаў не было, і мы з кіраўніцтва было чалавек 7 на АНТ у кабінеце Маркава, калі я сказаў, гэта быў чэрвень 2020 года яшчэ, і я казаў, што мабыць, пачатак ліпеня, магу памыляцца там у датах, але ж загадзя гэта ўсё было. Я казаў, што мы пасварыліся, трэба было там рабіць. Трэба было што? Пра Белгазпромбанк штосьці рабіць. Я зрабіў рэпартаж такі, што мне потым не давалі ўжо рабіць гэты рэпартажы. Я так, па-журналістскі. Хто, што там? Карацей, так, нейтральна, усім даў выказацца, сказаў, што я не называю ні адно прозвішча прынцыпова у гэтай перадачы, бо віна людзей не даказана, і таму ні адно прозвішча з маіх вуснаў не прагучыць тут. Такое, і мы вось так спрачаліся не раз. І, карацей, калі... Вось гэты момант у кабінеце, я кажу, што далей будуць пратэсты,
еўразвяз увядзе санкцыі, мы сам-насам застанемся з Расіі. Мы зараз павінны рабіць усё, каб гэтага не адбылося. Усё павінны рабіць. Нейкі нацыянальны дыялог, размаўляць з людзьмі, абяцаць штосьці, каб не сарвала вось гэтую крышку, каб бо усе пашкадуюць аб гэтым. І мне Дмітрый, не нагнетайце, нічога гэта не будзе. Я говорю, я кажу, гэта будзе праз месяц, вы гэта ўсё самі ўбачыце. Гэта будзе праз месяц. Еўрасаюз будзе там да пэўнага моманту там стрымлівацца, але мы застанемся з Расіяй сам-насам, мы застанемся з імі. І трэба нешта рабіць вось зараз. Дмитрий, почему вы до сих пор работаете в пуле? Я говорю, усе ведаюць, потому что ён не дае жэрці Расіі нас, ён не дае жэрці нас вось зараз у гэты гістарычны момант, таму я працую. І калі гэта пачнецца, калі Расія, вы пачнеце класціся под Расію, мяне здесь не будзе з вами, я сыду просто і все. Мяне здесь не будзе. Я так і казаў, вось усе гэта чулі, і потым хай яны там не расказваюць, што я там за звальненне ўзяў нейкія грошы, там сышоў там вялізныя, там яны потым плялі там, як так адбылося там. Я гэта у вочы казаў ім, у вочы казаў, як гэта было. І ну так і адбылося. Ніхто нічога не хацеў рабіць. Ён казаў там, я і так там уже враг народа, я уже там все на меня смотрят, там, да, я никуда не пойду, ни с кем не буду. Ну, ніхто, усе хацелі ну, толькі выконваць загады нейкія, не заўсёды разумныя, ну, амаль заўсёды неразумныя ў той момант. І ну, таму адбылося ўсё, як адбылося, і так і ёсць. Увесь профіт забрала сабе Расія. Яна забрала ўсё. Ну, хто перамог у 20-му годзе, хто перамог, ну, калі так, такімі думкамі уже, да, такімі словамі выказвацца, ну, то увесь профіт забрала Расія сабе. Вось гэта было толькі ёй на руку. Але зноў ж вяртаюся да пытання, што для вас персанальна, для вас стала апошняй кропляй, калі вы паклалі свой, не ведаю, я казаў загадзя, я ўсім журналістам сказаў, што калі хтосьці вось зараз загіне, хоць адзін чалавек, калі там, ну, будзе штосьці там кроў прольецца, то мяне здесь не будзе. Як бы там ни было, я буду сыходзіць. Як бы гэта ни было, я буду сыходзіць. І ў той момант, ну, я так і зрабіў. Калі пролілася кроў, калі былі загінулыя, я так і зрабіў. І усе казалі, ну, журналісты ў той момант, яны казалі, што ну так, калі так будзе, то мы таксама сыдзем, так. Ну, не ўсіх хапіла на гэта. Чагосьці там не ведаю, чаго ім не хапіла, але каму хапіла, таму хапіла. Вось, і калі я сыходзіў, я таксама, вось у нас была размова з Марком, я сказаў, што я вам сумленна казаў усё з самага пачатку. Я тут таму, што нас не даюць жэрці, што мы застаемся на карце, што ну, вы зараз будзеце класціся под Расію, і яшчэ і людзі свае загінулі, крові льецца. І ён казаў, не, ты не разумееш, усё не так, мы не збіраемся ні пад каго. То я кажу, нет, у вас іншага выйсця ўжо няма, вы будзеце класціся под Расію. Ну, вось так. Вы сышлі, і 2 гады вы, ну, вам як увогуле далі, наколькі лёгка вам далі сысці? 2 гады вы працавалі, да, ну, вас затрымалі толькі ў верасні 22-го года. Не, меня затрымалі ў верасні 20-го. Не, вас затрымлівалі так па адміністратыўным, я маю на ўвазе так, па крымінальным ужо справе. Як вам увогуле ці агукалася вам тое, што вы сышлі за НТ ўвесь гэты час, пакуль, я маю на ўвазе да затрымання 22-го года? Ну, мне адгукнулася, ну, то бок заўжды нейкія такая там про мяне там рабілі на тэлевізіі, там нейкія там рэпартажы, праграмы, там, што я такі-сякі, што я ўзяў вялізныя грошы, што я ўзяў там нават лічбы называлі, колькі я ўзяў грошай, там, каб звольніцца, там 85 тысяч или 80 тысяч, или 75 тысяч евро, я уже не памятаю, колькі я ўзяў. Называлі ў эфіры гэту лічбу, там, што вось ён взяў такія грошы, што яго там жонка адкрыла сеть б'юті-салонаў, там, ну, такое нейкая такая, журналістаў збіралі, там, вось, вы там за імі дзеці, там, звальняцца, а ён там за такія грошы ўзяў, там, не ўзяў ні капейкі. Ну, калі б я ўзяў нейкія грошы, я думаю, што я б за гэтыя грошы сеў бы раней.
і думаю, што гэта не было б сакрэтам, ну, у той момант пэўны, так, нашай гісторыі, калі там па тэлефоне нават размаўлялі і там выказваліся, казалі тое, што думалі, там не па тэлеграму нават, а званілі па звычайным. Я думаю, што на той момант мне б гэта б і раней бы прыляцела. І, ну, арыштоўвалі мяне ў верасні, я ж сядзеў у 20-го года. Так, так. Але ну, пасля верасня, ну, таксама там былі такія моманты. Ну, ўжо доўга расказваць. То бок я там хадзіў часцяком, там следчы камітэт там, і там яшчэ кудысьці там, і там нейкія моманты былі. І калі я сядзеў таксама там, за мои слова мне прыходзілася там, калі я там сказаў, што былі згвалтаванні дубінкамі, і мне прыйшлося там, быў такі начальнік галоўнага ўпраўлення галоўнага сыску, галоўны сышчык краіны, і калі я сядзеў, ён сказаў, што Дмітрый вось там, як прыйшоў да мяне, кажа, трэба знайсці, каго вось так згвалтавалі дубінкай гэтай. Бо вось вы сказалі, што так было. Я кажу, слухайце, казалі медыкі, казалі гэта дактары, казалі гэта нейкія там арганізацыі шматлікія там, вось, праваабарончыя. І вы ж галоўны сышчык, то бок, то я павінен шукаць. Ну, мне вось так зверху сказалі. Ну, я кажу, окей. І я, калі мяне выпусцілі ў верасні 20-го, я знайшоў там праз адвакатаў, праз журналістаў, знайшоў такога чалавека, які быў згвалтаваны. І з яго адвакаткай менавіта мы прыйшлі на вось гэты вал КМВД, і з ім у нас такі круглы стол быў, і мы там размаўлялі, там адвакаты, і вось яна там так, мол, вось яна гэтыя дакументы палажыла на стол, сказала, што вось паглядзіце, вось яго там затрымалі там-то, там-то, прывезлі на Акрэсціна, з Акрэсціна яго ўжо забралі ў рэанімацыю. То бок ён нідзе не мог там атрымаць вось гэтыя траўмы. Ну і там усё там медычнае, ну, усё ну, па паперках яна там яму паказала, што вось чалавека забіраюць, ён там, а ён кажа, а ён не мог там загадзя атрымаць гэтыя траўмы, там, што у него там, яна кажа, 3 разрывы прамой кішкі, 3 разрывы, чалавек інвалід на ўсё жыццё. Там гэта страшэнна, у яго там, ну, там, ну, што ж расказваць, там машонка, як футбольны мяч была, і не ад таго, што па ёй білі, а ад таго, што нейкі там запальнічы працэс пайшоў, там, ад таго, што ад траўмы, там, я ўжо не буду ў гэтыя там падрабязнасці зараз сыходзіць, але, ну, яна з ім, вось, я яе прывёў, кажу, вось, яна яму вось там дакументы раслала, все дактары, і ён кажа, так, а можа раней там можа ён там, як ён там кажа, можа ён там гей, можа ён там атрымаў гэтыя траўмы там, типа, раней. Яна кажа, ён не мог хадзіць, як ён на ровары прыехаў туды, яго яшчэ і ровар прапаў. Ён кажа, яшчэ і ровар прапаў. Ён не то, што на ровары, ён прайсці аднаго кроку не мог зрабіць з такімі траўмамі. Там вы пачытаеце, што медыкі пішуць, якія траўмы ён быў у рэанімацыі чалавек. Вось, ён, ну, не будзе жыць ўжо паўнацэнна, ну, як паўнавартасна. Вось. Ну і вось такая размова адбылася. Я кажу, пакуль я сядзеў, яшчэ ёсць там як пыткі, прыклады там здушэння там людзей, якаго там душылі там і гэтак далей. І ён кажа, Дмитрий, что вы от меня хотите? Я кажу, слухайте, что вы от меня хотите? Вы мне сказали, знайдите прыклад, вы павінны знайсці прыклад. Там, і не ведаю, там, вось я вам нашел прыклад, вось, яшчэ прыклады ёсць у людзей, там, вось білі там токам, напрыклад, там яшчэ штосьці, там, і людзі гатовы даваць паказанні, сведчыць, вось. Ён кажа, а што я павінен зрабіць? Прыехаць там на базу ОМОН і сказаць, ты арыштаваны. Я кажу, ну, калі гэта закон, і калі вы афіцер, то вы павінны дзейнічаць па законе. Калі гэта я кажу, гэта не па законе зроблена, калі чалавек пасля, ну, атрымлівае траўму ўжо пасля затрымання, калі ён там не супраціву ніякога там не робіць нічога, і калі яго там, напрыклад, там, ён кажа, так, гэта не па законе. Я кажу, ну, чаму вы не робіце тое, што павінны рабіць? Ён кажа, ну, яны тады не будуць там пратэсты там разганяць. Я кажу, ну, так навошта тут увогуле мне, ну, падымаць гэтую тэму і прасіць мяне, каб я вось знайшоў. Я знайшоў вось гэтыя прыклады. Ну, вось слова за вами, каб вы зрабілі гэта. Што вы зробіце цяпер? І што далей, мне што рабіць?
Ён кажа: ну, у мяне не было ніякіх загадаў наконт вас. Вось у мяне быў толькі гэты загад, што вось вы там Сабчак там давалі інтэрв'ю там і гэтак далей, сказалі там гэтыя словы і вось. Я кажу: ну, і што далей? Ён кажа: ну, все, разыходзімся, ўсё, разышліся. Ён там паўсміхаўся, все, то бок і ну, але ну, заўжды там пра мяне штосьці здымалі, заўжды паказвалі, то есть трэба было такая дэсакралізацыя мяне, што я нейкі там дэман, што я там нейкі там узяў вялікія грошы, што я там прадаўся і так далей, што я там, што ўсё, што я зрабіў за нейкія вялікія грошы. Вось, што ўсё гэта, ну, не ад шчырага сэрца там чалавек мог там штосьці там рабіць, там, вось, такая Ну гісторыя. так, як і казалі раней, вы калі б насамрэч узялі нейкія грошы, вас бы затрымалі за штосьці звязанае з грашыма, там, за падаткі ці нешта іншае. Так, нават калі я звольніўся, мне прапаноўвалі, што выходзілі на сувязь, там казалі: Дмітрый, можа вам ну, трэба нейкія грошы, вось мы там аказваем дапамогу, можа нейкая дапамога трэба, там, калі хтосьці звальняўся, там нейкія аказваць, там нейкія курсы, там хтосьці ішоў там у айцішку, хтосьці там атрымліваў. Я сказаў, што мне не трэба, я не возьму ні адной капейкі ні ў кого, каб ніхто потым не сказаў, што я там прадаўся ці там зрабіў штосьці там за грошы, і ні у кого я ні капейкі не браў, ні ў адной. Так, так, але затрымалі ж вас усё ж такі не за грошы. У верасні 22 года вам суд прызначыў 3 гады за разжигание вражды, ненавісці. Можете распавесці, што ж вы такога разожглі? Што менавіта было вам пастаўлена ў віну? Яны ўзялі маі пасты з інстаграма, некалькі пастоў. Вось, і па гэтых пастах яны зрабілі гэтую справу. 3 пасты, адзін, калі біў там губопік, ну, Карпенкоў разбіваў дубінкай там шкло у кафэ. Потым пра калі Бандарэнка загінуў, Раман, быў Мгм. пост Бандарэнка Раман. І трэці пост, калі пачалася вайна ў Украіне, і я асудзіў ж гэта, сказаў, што я супраць вайны. Вось гэтых 3 пасты былі. І камітэт судебных экспертызаў і праводзіў там некалькі праверак, пакуль я сядзеў. Ну, то бок мяне ж закрылі адразу закрылі мяне. Мы ўжо зайшлі за тэму, хацелі паразмаўляць пра журналісцкую Гэта ж дзейнасць звязана, самі да разумееце. 20-го году, але ўсё зайшло ўжо так далёка. Мгм. І камітэт судебных экспертыз, судовых экспертыз не знайшоў складу злачынства у маіх пастах. Яны зрабілі псіхалагічную экспертызу. Мгм. То бок у іх было шмат часу. Я полтора месяца мне трымалі на Крэсціна, 3 адміністратыўных тэрміна мне далі, ажно, якія не залічылі потым у ну, вось гэты крымінальны мой тэрмін. Я гэтых 1,5 месяца сядзеў на Крэсціна. І потым, пакуль я быў уже у ізалятары часовага, не часовага, ўжо у так званым СІЗА, уже быў у турме, чакаў суду. У іх было шмат часу, і камітэт судебных экспертыз зрабіў 3: папярэднюю, псіхалагічную, лінгвістычную. Карацей, вось цэлы шэраг вось такіх экспертыз, і ні адна з іх не выявіла, не знайшла нейкага злачынства ў маіх словах. То бок там я ўсё гэта чытаў у справах, там было напісана, што тэкст носіць критикующий характер, критикует правоохранительные органы, але не было оскорблений, оскорблений нет, призывов к насильственным действиям нет, выделения какой-то конкретной группы и разжигания ненависти по какому-то отдельному там социальному там признаку. Ну, они же там милицию вынесли как отдельную социальную группу.
то есть силовые структуры, то есть разжигание ненависти по религиозному, там, национальному, там, либо социальному признаку. И Мгм. вот по социальному признаку они выделили силовые структуры в отдельную группу, и вот мне инкриминировали вот это преступление. И а, вот они и написали, что там нет призывов, нет оскорблений конкретно сотрудников и нет выделения какой-то конкретной группы. Текст носит критикующий характер, но не несет состава преступления в криминальном характере. Ось і следчы, які прыйшоў да мяне і кажа, што вось так і было, Дмітрый. Я прыйшоў да свайго кіраўніцтва, кажу, што вось прыйшла экспертыза па вам і што няма злачынства, што экспертыза, там нейкія там падпалкоўнікі нават рабілі гэтую экспертызу. Вось, ну, удзячны людзям, што яны захавалі сваё сумленне і зрабілі гэта вось на такім узроўні гэтую экспертызу нават у 22-м годзе, 23-м. Калі яны там рабілі гэта 22-23, напрыклад, шло гэта ад верасня 22-го, там шэраг гэтых экспертыз ішоў, і ні адна экспертыза не паказала мяне вінаватым. Тое, што установа, паважаная такая установа ў краіне, якая павінна, так сказаць, быць узорам, не знайшла нейкага злачынства, і следчы кажа, што вось прыйшоў да свайго кіраўніцтва, кажу, па Семчынкі. Прыйшла экспертыза, адна, другая, трэцяя, там, чацвёртая і гэтак далей, і ніводная не дае падставы, каб да суда гэтую справу даводзіць. Яму сказалі, ўсё будзе добра, даводзі да суду. Мы табе дадзім новую экспертызу, мы табе дадзім нейкую спраўку, там усё будзе. Вось, і выніку нейкую там далі ад ананімнага эксперта, ананімнага. То бок гэта ўжо былі не сапраўдны эксперт, не следчыя там гэтыя прафесійныя, ананімныя эксперты, які ўжо зрабіў гэтую спраўку, у якой ён напісаў, што ўсё напісаў, што трэба, Я карацей. разумею, Злачынства, ўсё там зрабіў, распаліў там ненавісць да супрацоўнікаў там міліцыі, хоць я нідзе нічога не распаліваў і казаў сумленна пра гэта, што дзе я казаў, што там ідзіце і загіньце там, кагосьці забівайце там, то бок ты павінен несці адказнасць, калі ты людзей, калі ты такі загад даеш, ты павінен сам быць першым і рабіць гэта. А ў той момант усё шло ўжо як шло, то ўжо спыніць уже нельга было. Усё гэта трэба было спыняць яшчэ летам 20-го, яшчэ ў чэрвені. Яшчэ ў чэрвені і ў ліпені трэба гэта было неяк там прадухіліць, каб гэтага не было. Але ўжо было позна. Уже атрымалі тое, што атрымалі. разумею. У мяне ўжо апошняе пытанне. Вы адседзелі 3 гады, выйшлі і толькі здаецца таксама праз паўгады, здаецца, з'ехалі, так, з Беларусі? Не, хутчэй. Хутчэй? Праз 2 месяцы. Праз 2 месяцы. Прабач. Тады мае пытанне пра тое, ці пыталіся вы што-небудзь зрабіць. Дарэчы, так, вы пасля таго, як асвабадзіліся, вы думалі пра тое, што заставацца ў Беларусі ці не? Ці адразу разумелі, што трэба сыходзіць? Мне не далі шанец нават такі, бо мяне ўключылі ў спіс тэрарыстаў. Мгм. І гэты спіс, ён абмяжоўвае ўвогуле там жыццё так, што ты думаеш, як увогуле жыць, як працаваць. І то бок я нават не мог там сім-карту аформіць, ладно, сім-карту, банкаўскі рахунак адкрыць я не мог. То бок, у сучаснасці нават калі ў таксі пайсці, як там Хлістов працуе ў таксі, то бок у цябе павінен быць нейкі там рахунак банкаўскі, на які людзі там пералічаюць гэтыя грошы, каб ты мог афіцыйна гэта атрымліваць. Мгм. Не там быць бамбілай там і уже гэта нават немагчыма нават таксістам пайсці. У цябе павінен быць нейкі рахунак. І каб там атрымаць, і то бок там нават праз тэлефон, насамрэч заканадаўства даволі там простае, там можна аформіць там самазанятасць гэтую і праз тэлефон там, але калі ў цябе няма сім-карты, то нават праз тэлефон гэта не можа зрабіць.
то бок ён патрабуе сім-карту, якая на цябе менавіта аформлена. І ну, я нават страхоўку не мог аформіць. То бок, калі я прыйшоў афармляць страхоўку на візу звычайную, то там гэтая цётачка, якая сядзела у гандлёвым цэнтры Белгострах, яна там взяла мой паспарт і такая убівае і кудысьці пабегла тэлефанаваць. А ў яе высвецілася на экране манітора, што там гэты чалавек з'яўляецца тэрарыстам, неадкладна звярніцеся да службы аховы. Яна пабегла там камусьці тэлефанаваць, пытаць, што вы ўвогуле рабіць. І кажа, я не магу на вас аформіць, бо страхоўку, бо вось вы у нейкім спісе тэрарыстаў мне сказалі, і я не магу аформіць нічога, увогуле нічога на вас. Ніякага там дакумента юрыдычнага, нічога. Ну, то бок, калі там разглядаць там магчымасць жыцця, там сысці, ну, я ж увогуле сышоў з журналістыкі, я ж не працаваў. Я ў 20-м як сышоў, я там і працаваў у групе кампаніі «Белагра», быў піар-дырэктарам. Ну, даволі цікавая праца была. І нідзе не працаваў журналіст. І калі нават разглядаць вось гэтыя сферы, то нягледзячы нават на тое, што там могуць прыйсці там і сказаць, каго вы там узялі на працу і гэтак далей, пачаць нейкі ціснуць, то нават юрыдычна гэта было цяжка зарабіць, бо я не мог нават рахунак адкрыць. Ну, калі толькі працаваць, я не ведаю, там нелегальна кімсьці там, калі толькі так, там, не знаю, не ведаю, нейкі там рамонт рабіць, ну, так, дзесьці там жыць вось так, але пазбавілі магчымасці ўвогуле нават думаць, каб там, як карміць сям'ю, як за што жыць. Разумеем. Дзякуй вам вялікі, Дмітрый, за гэтую шчырую размову. Дзякуй За вам, ваши Да, шчырыя дзякуй адказы. вам вялікі. Дзякуем вялікі. Спадзяюся, у вас ўсё хутка будзе добра і ў працоўным, і ў вывучэнні польскага. Добрых вам фільмаў паглядзець таксама. Да, дзякуй. Дзякуй вам. Поспеху. Дзякуй. Гэта быў падкаст «Медыяжаба», 40-й выпуск. Калі вам гэта ўсё спадабалася, паставце лайк. 40-й юбілейны. 40-й юбілейны. Дачакаліся Павінен- спецыяльнага павінен- госця для гэтага. Павінен выбухнуць, як кажуць. Спадзяюся, Як ўсё чупакабра. будзе разумна. Як у чупакабры. Дзякуем вялікі, Дмітрый. Дзякуй вам. Да пабачэння.